Частка другая. Всё ў тым жа самым школьным будынку збіралася некалькі чалавек. Алесь на ячэйку пазваў Тамаша і настаўнікам. Тамаш запазніўся. Настаўнік, васпаваты, вастраносы чалавек, худы і высокі, нервова паварушваў праваю палавінай твару і, цярэбячы на галаве вожык, гаварыў Алесю: «У горад хачу паехаць на які тыдзень. Праветрыцца трэба, ды не прыбяруся ніяк. Гаспадарка заядае, ой, заядае. Гарбузы палажыў на страху, кожны дзень знімаць іх на ноч часу няма ахвоты. Ой, больш тае работы будзе, як тых гарбузоў. А так падпільноўваць трэба, а то пазвалакаюць уночы са страхі, і прапала ўся моя, так сказаць, гарбузовая палітыка». «Палітыка? Палітыка. Я мяркую выспяліць гэтыя гарбузы раз». Пры слове «раз» настаўнік пальцам правай рукі прыгнуў самы меншы палец на левай руцэ. «Пасля гарбузоў мяне другое. Пудоў 6 загароду аўса будзе. Гэта 2. З 2 яблынь будзе трохі яблык. Гэта 3. З гэтага месяца пачынаю адкладаць па 4 рублі з пенсіі. Гэта 4-я даходная стацця. Цяпер, каб як вынайсці 5-ю якую, так сказаць, даходную стаццю, каб як хоць на рублёў 12 адшукаць, дык да новага года льга было б паліто справіць. 4-й год збіраюсь. Дык трэба гарбузы спяліць. Жонка паехала да радні, а гарбузы, не падпільнаваўшы, прападуць. З агароду яшчэ пробавалі іх цягаць дзеці на гарбузікі. От як! Ну, то, можа, пачнём? А то яшчэ, я думаю, да вечара капусту ў агародзе пазрэзваць. Павінен прыйсці Тамаш зараз. Вы бачылі сёння яго? Сягоння. Дома ў яго былі? Можа, паслаць каго? Дома. Прыходзіў, а ён сядзіць на парозе і ногі чухае. Моцны стары, здаровы. Здаровы? Ён не здаровы, зусім не. Это, так сказаць, здаецца толькі. Затым, што ён рухавы такі, ён, так сказаць, як грыб стары, які ўсярэдзіне згніў увесь, а толькі зверху здаецца цэлым і нечарвівым. Ён жа зусім стары. Я год 10 як сюды пераехаў, дык, ой, як і запамятаю, ён усё такі рухавы і сіваваты. Всё сваім вішнёвым папяроснікам, і ўсё босы, з падвязанымі калошамі. Ходзіць і глядзіць на ўсё, як бы да чаго, ну, як бы чаго дзе забыўшыся. Я яго адразу заўважыў тут. Знакаметны нейкі чалавек. Твар у яго такі. Мы то можам і не чакаць, Тамаша, пагаворым з вамі, мо давайце цяпер. Я слухаю. Гэта яна ў нас па гэтых справах. Алесь паглядзеў на вастраносую дзяўчыну, дзяўчына падышла да іх. Я слухаю, зноў сказаў настаўнік. Мы думаем вас карыстаць для адной справы. Для якое? Каб вы загадвалі рэпертуарам, каб п'ес добрых маглі адшукаць. А то ўсё ў нас
выпорваюць застарэлыя з порахам, з вінтоўкамі. Трэба якую-небудзь новую п'есу, каб з людзьмі. Настаўнік раптам ажывіўся. Ага, з людзьмі? Ха-ха, вітаю, гэта, так сказаць, пачынанне. Патрэбны жывыя людзі, а не порах. Порахам чалавека не падменіш. Порахам, так сказаць, чалавека можна знішчыць. А каб паказаць яго жывога, дык гэта куды цяжэй. Тут патрэбна культура. Культура патрэбна. І гэта самае важнае, што мы ўжо загаварылі пра гэта. Самае важнае, таварышы, у нас, так сказаць, гэтай культуры не было. Калі можна так выказацца, мы адмаўлялі культуру. І нарэшце мы зразумелі. У нас заўсёды так. Мы можам зразумець толькі нарэшце. Ой, добра хоць гэтак, нарэшце. Што значыць гэтае нарэшце? Ага. Это значыць, пасля таго, як мы ўбачылі, што нічога не выходзіць, што трэба ўзяцца за культурнае выхаванне. Вастраносая перабіла яго. Раней нам трэба было замацаваць пазіцыі. Не спрачаюся. Трэба было, але занадта пораху ў нас там, дзе яго зусім не трэба. Порахам чалавека не выхаваеш. Это павінна быць ясна, як 2 ды 2, так сказаць, 4. Вы мне выбачайце, я праз хвілін 15 вярнуся. Залажу, пайду разгародку ў плоце, баюся, каб гусік капусты не папсавалі. Ён некалькі разоў засаб варухнуў палавінаю твару і выйшаў. Вастраносая дзяўчына адышлася ад акна. Алесь пайшоў за ёю. Пусты агарод, за ім іржышча былі перад акном. Вуліца рабілася палявою дарогаю і ішла пад гору. За агародам сірацела капліца, неба было чыстым і высокім, дзяўчына глядзела на сінія істужкі далёкіх лясоў. Чого ты сумуеш, Волька? І Алесь стаяў поплеч з ёю, успёршыся локцямі на адчыненае акно. Чаго ж мне сумаваць? А хто цябе ведае? Ты нейкая невясёлая ці, як сказаць, так сказаць, як гаворыць настаўнік Цімашук, пажартавала яна, сумна усміхнуўшыся. Не, ты скажы, чаго ты сумуеш? Я сама не ведаю, ці гэта я сумую, ці гэта так я, нешта ўсё, ай, ліха яго ведае. Сама не ведаю. А хто ведае? Можа, і ніхто не ведае. Скажы, дык от я ведаць буду. На што табе ведаць? Ты што, закахалася ў каго, ці як? Не то, што закахалася. Ну, а як жа? Так, неяк. А на што ты дапытваешся? Ну, то я не буду. Некалькі хвілін маўчалі, Волька задумёна вадзіла пальцам па аконнай шалёўцы. Пасля сказала, не гледзячы на Алеся: а як у цябе справы з Барановічаваю Ганнаю? Ты ж яшчэ вясною гаварыў, што будзеш жаніцца. Я і сам не ведаю, якія ў мяне цяпер з ёю справы. Коханне прапала? Не, яшчэ больш. Вось жа і бяда ўся ў гэтым. Яна кахаць пакінула?
Нічого не ведаю. Не магу разабраць, што з ёю робіцца. Са мною, здаецца, такая самая, як і была, толькі часам, як калі. Я чула, трохі гаворкі ходзяць. З каморнікам гуляе яна цяпер вечарамі. Ты яе даўно бачыў? Дзён 4 не бачыў. Дурны. Чаму ж ты так? З дзяўчынаю не можна ніколі так. Каб каморнік хутчэй выехаў, тады б усё і скончылася. А цяпер ты, калі не пойдзеш нейкі час, дык горш будзе. Таго яна не любіць, а мусіць, падабаецца ён ёй. А гэта самае страшнае ў яе гады, калі хто ёй падабаецца. Год праз 5 яна пачне любіць іначай. А гэта ў такім узросце. Яна сама ў сабе разабрацца не можа. Ты толькі ласкавым будзь з ёю, каб яна аж раставала пры табе. Дзякуй, сястрыца, за навуку. Ты не смейся. Я такую пору перарасла, я ведаю. У такім узросце чорт яго ведае, што робіцца. Калі цяпер сумуеш каля акна. Чо ты ўсё жартуеш? А што ж мне, плакаць? Плакаць не трэба ли, чаму не быць трохі далікатнейшым? Ты выбачай, я ж сам кагадзе гаварыў табе аб каханні. Дык чого ты сумуеш? Ты скажы выразна, па-таварыйску. Волька пільна паглядзела яму ў вочы і, падумаўшы, сказала: кахання хочацца. Каго-небудзь кахаць хочацца. А каго не ведаеш? Не ведаю. Выразна нікога няма. Так пачуццё кахання мучыць. Разумееш ты гэта? Ведаеш? А ты каго-небудзь кахала калі? Кахала. А можа і не, прайшло. Дык цяпер і разабрацца цяжка, ці гэта каханне было, ці гэта так. Можа і каханне. Усё праходзіць. А калі ўсё праходзіць, дык можа і каханне гэта было. Чалавекі 3 сядзела на ганку, і чуваць былі іх галасы. Тамаш прыйшоў позна, калі ўжо ўсім надакучыла чакаць яго. Ён быў у новых ботах і трохі захмялелы. І гаваркі: ты, браце Алесь, выбачай. Пасля звярнуўся да Волькі: выбачайце і вы. Памаўчаў і адвёў Алеся ў бок. Я табе, браце, раскажу, як усё гэта было. Зроду на мяне ніхто ніколі не чакаў. Доўга мяне чакалі. А так, нішто, от бачыш. Прынёс боты Хоняў швагер. Я яму казаў: калі, кажу, пашыеш боты добра і за 3 дні, каб я, значыць, босы не хадзіў доўга, дык барыша пастаўлю. Я думаў, што ён і да барыша такі самы нядбалы, як і да ўсяго. Аж ён узяў ды пашыў, як на тое ліха, пастараўся. Дык ён шые боты тыдняў 2. А я думаю, калі скажу яму пра барыш за 3 дні, дык, можа,
за якіх дзён 10 пашые, а тут от яка, ты толькі ў мяне з хаты пайшоў, аж ён тыц у хату з ботамі. Ха-ха-ха, і добрыя боты пашыў. Ну, дык я і паставіў барыша, а пасля сон мяне змарыў, я лёг і заспаў, прызнацца. Прачнуўся, бачу, вечарам пахне. Бач, якія галоўкі прышыў, а? Ха-ха, добры тавар. На точкі падаваў. А халявы стары, але моцныя, будуць насіцца, чорт іх не возьме. І пашыў зграбна, бачыш? Астаткі хмелю у яго шпарка прападалі. На сходзе было 7 чалавек. Настаўнік і тут не мог ніяк згуляць, ён стаяў каля адчыненай шафы і парадкаваў кніжкі. Пасля сходу Тамаш чуў сабе нездавальненне нейкае. Ужо разышліся ўсе, толькі Алесь ды Волька засталіся, як ён сказаў Алесю: «Стары, браце, я зусім. Бачу, што не малады. Дык я да таго гэта гавару, што цяжка мне жыць на свеце цяпер. Як быў я малодшым, дык недастачы якія, гэта для мяне 0, можна сказаць. Еў я ці не еў, але вясёлы, моцны. А гэта сёння ад 3 чарак гарэлкі з ног зваліўся, а? Можа б мне ў гэты камітэт не ўлазіць? Усім не ўнаровіш, на старасці год ворагаў сабе нажываю. Наравіць усім і не трэба, нажываю сабе ворагаў. Каля царквы, як Мацвеюху хавалі, дык мяне ж лаяць пачыналі. Няўжо ты, дзядзька Тамаш, здрейфіў? Не, браток, не здрейфіў, але то ты б, дзядзька, і гаварыў проста, што табе не пад сілу займацца гэтымі справамі, што адпачыць табе трэба. Ну да не то, што адпачываць, і не то, што я не здолею чаго там, але, ну, ліха яго ведае. Думаў, што на старасць прычакаю чаго лепшага. А хто з тваіх таварышаў, ведаю, што хочаш сказаць? Усё, не, усе гэтак. Нішчымніцаю ўвесь век душыліся. І той памёр, а той... Ты, дзядзька, всялякую веру згубіў і ў сябе, і ў людзей. Не згубіў я. Памятаеш, як мы ўсё мястэчка ўзварушылі на перамер зямлі? Колькі ворагаў мы нажылі? А гэта да канца падыходзіць перамер гэты, і неўзабаве нам жа дзякаваць будуць. Будуць, гэта правильно. Само ж нічога ніколі не зробіцца. Нічога не рабіўшы, ды так і пасля нас будзе ўсё гібець век. Не гавары ты мне гэтага. Што ты мяне, як малое дзіця, угаворваеш? Я стары чалавек. І раз я прыстаў да вас, маладых, я нічога дрэннага не падумаў. Я не кажу, што ты падумаў. Я казаў, каля царквы, як Мацвеюху хавалі, казаў усім, што мы не дажывом, можа,
А Матвеяў хлопец некалі ў добрых ботах хадзіць будзе. Добра будзе жыць некалі. Я згубіў веру? Што я, не працую? Табе, дзядзька, адпачыць трэба, гэта відаць. Магу і не адпачываць. У труне неўзабаве адпачну. Што цябе, дзядзька, за думкі сёння апанавалі? Крыўда ў мяне сямейная. Калі я сёння паставіў барыша Хоневаму гэтаму швагру, дык і дачка і сын, як выходзіў з хаты сюды ісці, аблаялі мяне за гэта, збэсцілі. Вот што. Ты не ведаеш гэтае крыўды. Некалі ўведаеш. Можа, і не ўведаю. Як буду я старым, тады людзі жыць будуць іначай. Можа, і не ўведаеш. А ў нас цяпер народ жыве. Божа мой миленькі. Страхоцце, а не жыццё. Колькі гэта ўжо будзе год? Стоп, колькі, як твой бацька памёр? 4 гады. Я от табе хачу ў вочы сказаць. Быў твой бацька рамеснікам, пражыў век, і калі ён добро тое бачыў, от ты мне што скажы. Я табе скажу адкрыта, мы тут мераем зямлю, камітэты гэтыя, значыць, робім, каб дапамагаць каму трэба. Я вот нават стары ў гэтую кашу умешаўся. Шкадуеш, дзядзька? Не шкадую. Дай ты мне сказаць. Дык от робім усё, стараемся, каб як найлепш, і будзе лепш, аднак жа, от, скажам, сын мой ці дачка, все роўна будуць грызці мяне, як ржа жалеза, хоць каб і прычакалі мы найлепшага ўсяго. Што ты іх перародзіш нанова, ці што? Самі тады перародзяцца. Можа, і перародзяцца. Хто яго ведае? Вам, маладым, відней. Я, дык хто яго ведае, я ж кажу. Ай, голова мне баліць. Выпіў, лёг, заснуць не засну, адно сон перабіў. Тьфу ты! Няхай яно, дасць Бог, праваліцца скрозь зямлю. Што? Ды от усё. Дома мяне вылаялі дзеці, вакол усе як на воўка пазіраюць. Страшно. Да не то, что страшно. Ну дык што? Ай, не страшно. Не. Весело. Як мы гэта орудуем, а? Зямлю всю пермерли, увесь, можно сказать, народ узварушили. Только что от старыя, эх, браток же ты мой, каб я быў малодшы, каб мне хоть год 10 назад вернуть, ай-яй-яй, родненький мой, а то ты думаешь, а? Я долго поживу на свете. Невядома. Что ты мяне як малога цешыш, а? На цябе сёння, дядька Тамаш,
Найшло нешта. Нічога на мяне не найшло. Так гэта ўсё. Бывае гэта ў чалавека. У думкі лезе ўсё. Чакай. Жаніцца ты збіраешся? Не ведаю і сам. Можа, не хочаш ты пры вольцы гаварыць? Я і ёй загадзя гэтае самае казаў. Дурыш ты, хлопча. Я табе казаў і кажу, не траць сілы дарэмна, бяры хутчэй дзяўчыну якую сабе. Бяры ды жыві здароў. Дзівок ты, чого ты чакаеш, а? Я табе яшчэ раз кажу. Упусціш ты з рук Ганну, а тады за хвост не зловіш. З дзяўчынаю не можна так кошкацца. З дзяўчынаю не спі ў шапку. Жаніся, ды от пакуль яшчэ я жыў. Ой, дык мы з табою справаў наварочаем. Я вот усё пра алейню думаю. Слухай, няўжо мы яе не скляпаем, а? Не, ты жаніся ды дзяцей гадуй. Раптам Тамаш помаўчаў з хвіліну і заклопаціўся. От разышліся ўсе. Забыўся я сказаць перад усімі. Што? Чаму гэта ніхто гэтыя плоймы не ўніме? Якое плоймы? Урвіцеляў гэтых камсамольцаў. Не, яны, праўда, не ўсе такія, але ёсць што... каб на іх паморак, каб на іх... У них гэты Валька. Пярвейшы басяк, фулігант, а ўсім запраўляе. Я яго так бы заправіў, што ён назад не выбраўся б ніколі. Ён гэта з табою, здаецца, Волька, цягаўся пазаўчора вечарам па прысадах. Нашла, з кім валачыцца сталая дзяўчына. Не, ты, канешне, на мяне можаш і злавацца, але, Волечка, ты моя родненькая. Ці табе з ім хадзіць? Ён помаўчаў. Алейню, даль Бог зрабіць трэба. Трэба. Ты вот адно ў гаворцы трэба ды трэба, а ніколі нідзе слова пра гэта не закінуў. Раней з зямлёю скончым. Скончылі ўжо, колькі там засталося. Ён жа і выязджае гэтымі днямі, каморнік гэты. У нядзелю паедзе. Ты вот глядзі, каб ён твае дзяўчыны не павёз з сабою. Ты глядзі, ну што ты за хлопец, ей-богу, а? Ай, я пайду. Тамаш выйшаў і каля самага ганка на вуліцы спаткаў Барановічавага кума. Той гнуўся, несучы на спіне напакованы нечым мяшок. Моцна ступаў звязістымі нагамі. Што это ты валачэш? Капусту ад бацюшкі. Гэта табе бацюшка капусту дае? Это я ему помогал высякать. О, это ты ему помогал высякать, значит. Але помогал, а ты что тут рабіў у школе? А гэта быў сход, каб аленю зрабіць сваю. Ну и что? Тамаш хітра прыжмурыў вока, знячэўку спалохаў Барановічавага кума. По рублю з хаты і будзе алейня. Гэта ўжо напэўна, як 2 ды 2 4.
Это каму алейне гэтае патрэбна? Табе? І мне таксама патрэбна, думаеш, адно табе? На чорта нам тая алейня. Калі ў каго які згарнец, канапель ці семя ёсць, дык ён выцісне якую бутэльку алею і ў тадулічах. Завязей выцісне. Колькі нашаму народу таго алею патрэбна? Нічога, будзем пабольш алею гнаць. Як ты ўжо ліха табе алею захацеў? Мала табе, не наеўся. Яшчэ па рублю з хаты. Дакуль ты будзеш круціць светам? Ай, чалавек, пражыў ты век, ну нашто табе на старасць тая алейня? Колькі табе таго алею трэба? Пасля, як Тамаш мінуў яго, ён паставіў мяшок на зямлю, падапёр яго каленам, высмаркаў нос і казаў: «Каб цябе чэрві Бог даў, елі гэтакага чалавека, як ты гэтага алею не наеўся за ўвесь свой век. Па рублю з хаты, а? Жартачкі!» І, увайшоўшы ў свой двор, яшчэ паглядзеў, як Тамаш далёка ўжо ішоў вуліцаю у такт крокам, варушачы шырокімі плячыма сваімі. Пачынаўся вечар. Тамаш пайшоў пры грэбку і да цямна ўспеў яшчэ павысыпаць з мяшком у пограб бульбу. Змрокам ужо выйшаў ён за гумно на агароды пазабіраць калкі з разгароджанага плота. Ледзьве прыкметная плынь паветра з паплавоў абвеяла яго лёгкім холадам. Ён скінуў шапку, правёў пальцамі ў густых валасах сваіх, моцна харкаючы і адплёўваючыся, пайшоў назад. Галава пакінула балець, сплываў цяжкі настрой, што быў днём. Балелі ногі. Трохі муляўся ў пальцы левы бот, але ўсё адчувалася лёгкім, і ўжо не думалася аб старасці. «Дзе гэта калкі з-за гумна падзяваліся?» — запытаў сына, уваходзячы ў адчыненыя сенцы. «Я ў прыгрэбку пазносіў», — адказаў той, і падцягнуў угару высокія халявы ботаў, стараючыся, каб яны былі вышэй кален. Халявы зараз жа зноў аб'ехалі ўніз. «Куды б тут пайсці? Хіба да Алеся», — сказаў Тамаш, калі павячэраў. «Найшоў таварыша», — адказала нявестка. «Да Алеся ён пойдзе. Патрэбен ты Алесю. Той да дзяўчат, пэўна, недзе пайшоў. Будзе цяпер Алесь дома сядзець. Да Алеся ён пойдзе». «Ты мне не ўкажаш, куды ісці», — абазваўся Тамаш, выйшаў на вуліцу і не сцярпеў. «Каб на яе немачна гэтую кабеціну! От заўсёды ліха ёй душу сапсуе!» Яшчэ завідна Алесь прыйшоў дадому. Маці сядзела каля акна і латала кашулю. На ложку сядзела Барановічыха і расказвала, як Хоняў хлопец быў, ускочыў у цэбар з лугам і не апарыўся толькі за тым, што луг быў халодны. У хаце цямнела, каля печы задзіраў галаву певень і раз-пораз успяваў. На перамену надвор'я певень спявае, заўважыла Барановічыха і зноў расказвала пра хлопца і пра халодны луг. Сагнуўшы левае плячо ў хату бокам неяк, увайшоў старац. Яшчэ па дарозе пачаў спяваць.
Пакрый, Господи, зямлю травою, мора вадою, рыбу лускою, неба зорамі, а чалавека шчасцем. І раптам перарваў сам сябе: «А, добра ваш певень спявае». «І што сабе спявае?» – адказаў Алесь. Старац спяваў далей, таксама перарываючы сябе. «Памяні, Господі, за галоснымі званамі, за яснымі свячамі». «Мусіць, галагуцкага заводу ваш певень?» «За божественнымі імшамі, за добрымі душамі». Ці няма ў вас кіслае стравы, каб іхнія душачкі адпачывалі і каб усім жывым шчасця прыгукалі. Гэта што луг быў халодны, не мог ён бяды сам сабе нарабіць, ускочыўшы ў яго, а от у астраўку была штука, дзяўчына лыткі апарыла. І каб таму злыдню памерці, хто не мае Бога ў сэрцы. Тут ужо Барановічыха перарвала яго песню. Ну і што ж было з той дзяўчынаю? Нічога, у бальніцы пакачалася трохі, а пасля ўсё зажыло. Апарыць дык апарыла, можна сказаць, ніштавата, да самых цягляў заняло. Ці няма ў вас кіслае стравы? Ёсць. Ці не ўлілі б мне, калі ласка ваша, сербануць злышку якую? Пачакай, я зараз увалью. А ці не пусцілі б пераначаваць? Начуй, няхай вам пан Бог пашле збавенне, шчасце і долю, каб вы мелі заўсёды тое, чаго самі ад Бога найвышшага хочаце. Тут у адной хаце мяне прагналі. Няма чым, кажа, дарыць, няхай твая торба згарыць. Усялякія людзі ёсць на свеце. Свет вялікі, але і людзі на ім. Не было яшчэ такое галавы, каб пералічыла ўсіх. Што чуваць на свеце, людзі добрыя? Можа, вайна будзе? Не чулі? Не чулі, адказала Барановічыха. А хіба вайна маецца быць? Ты па свеце ходзіш, што табе лепш і павінна быць вядома. Ай, чаго не ведаю, таго не скажу. Пра вайну нічога не чуў. Мусіць, такі не будзе яе, нешта не чуваць нідзе нічога. Яму налілі есці, і ён сцішыўся ў мыцельніку на лаве, пільна ўслухоўваючыся, што гавораць у хаце. Алесь дастаў з каменку тытунь, стаў закурваць. Запалілі лямпу, паставілі яе высока на край печы, каб святло было па ўсёй хаце. Тады і прыйшоў да Алеся Тамаш. Барановічыха пачала расхвальваць кватаранта свайго. Гэты наш каморнік, ой, дык гэта залаты чалавек, спакойны, добры, далікатны. От ён жыве ў нас ужо каторую пору, а каб калі ён нам надакучыў чым, всё роўна як свой, родны. А прывыклі ж мы як да яго. Проста шкада, што ад'язджаць яму трэба. Ён жа па нядзелі паедзе ўжо, ведаеце? Чулі? А як жа, па нядзелі паедзе, у горад паедзе. Ён жа там служыць, ён там па земляной часці начальнікам. Ведама, каморнік.
Барановічыха паглядзела на Алесеву мацеру, апроч таго, што каморнік, дык ён яшчэ і так. Гэта яму цяпер новую пасаду далі. Ён жа толькі ў гэтым годзе вучыцца скончыў. Яшчэ нават казаў нашай Ганне, дзюплёму нейкую будзе здаваць гэтаю зімою. А ўжо і начальніка яму далі. Залаты чалавек. Барановічыха ўсё паглядала на Алеся. Тамаш заўважыў гэта, дзьмухнуў папяроснік і сказаў, хто яго ведае, ці ён залаты ці не залаты гэты каморнік. Але што ён панаваты, то гэта відаць. А раз панаваты, то і свінаваты. Барановічыха пакрыўдзілася. А дзе гэта відаць, што ён свінаваты? Дзе ён што, насвініў каму? Ён панаваты, а панаватыя заўсёды свінаватыя бываюць. Ну, можа, ён і не такі. Я не ўручаю, можа, і не. Такога чалавека пашукаць. Ён жа з простых людзей. А да чаго? Сам дайшоў, на каморніка выбіўся. Відаць, што Барановічыха раззлавалася на Тамаша, паглядзела на Алеся і сказала: «Дабранач». «Хадзіце здаровы», — адказаў Тамаш, зацягваючыся алесевым тытунём. Старац пазіраў на ўсіх і моўчкі даядаў з міскі. Тамаш глядзеў на свае ногі і гаварыў: «За зяцця, мусі быць, прагне ўзяць яго. От, абы толькі пападуць каго, дык адразу і старыя, і малыя ліпнуць, як мухі, шануючы вас на гэтае самае...» Развяла гаворку баба. «А залаты, а спрытны, ух, як ужо там спрытнасцю яго, дык аж зайздрасць бярэ. Залаты чалавек, ой-ой-ой, што там за золата ўжо?» «Вядома, што залаты», — сказала Алесева маці. «Вучоны, грошы бярэ, далікатны, чыста адзеты. Няхай сабе будзе золата, мне што?» «Добры вечар!» Нечакана з'явіўся ля парога дзяк з басавітаю сваёю гаворкаю. «У самы раз папаў. Гэта ж і вы якраз тут». «Якраз тут», — адказаў Тамаш, працягваючы яму руку. Дзяк патрос усім рукі, сеў на лаву, палажыў на стол жоўты партабак. «Закурвайце, табак першага сорту». 2 гады ляжаў, усё мацунку набіраўся. Цяпер выйшаў не табак, а адэкалон. Пахне. Табаку дык няма чаго грашыць, маю. Грот ёсць, сам стараюся, а ўсё іншае, дык праваліцца яно няхай. Жыцця няма, жыць цяжка. Што ж я сярод духавенства пралетар. Бо і сапраўды, што такое дзяк? Я з вялікаю радасцю кінуў бы ўсю гэтую работу. Даволі. Адмаўляюся ад усяго. Надакучыла быць бяспраўным. Голас хачу мець. Які, як чорту, духоўнік. Думаеце, што? Я да дзякоўства чым я займаўся?
Музыкантам быў, капэляю кіраваў, вяселле граў, на сцэне выступаў колькі раз. Скрыпка і флейта. От на чым я выязджаў. Это мой конёк. Я і цяпер пра гэта думаю. Нашто, каб мне хто ў вочы пальцам пароў, што я дзяк. Я ж кажу, надакучыла гэтае бяспраўе, хачу рэальную карысць прыносіць. У мяне 6 душ сям'і. А каб мне хоць бы зямлі далі на душ 2-3, а там я, можа, як-небудзь падабраў бы хлопцаў, ды зноў бы капелю скляпаў бы, заняўся б сваім даўнейшым талентам, жыў бы, дзякоўства па баку, даўно ўжо ў мяне пераварот адбыўся. Нашто ж вам шукаць якіх-небудзь там хлопцаў для капелі, калі тут гатовае ўсё ёсць? Што гатовае? Струмант хлопцы нашы справілі духавы і не ведаюць, што рабіць з ім. От, бярыцеся, навучыць іх граць. Дзяк больш яшчэ ажывіўся. Дзякоўства, дык я кіну, не іначай. Гэта ўжо, як Бог свят, кончана, гавару адкрыта. А капелю? Ой, дык гэта раз-два. І можна арганізаваць. У мяне нават і ноты ёсць. Я ім усю тэорыю і практыку. Рэгулярна ўсё будзе ў мяне. Магу! Справілі струмант. Купілі на 8 чалавек. На казённыя грошы ці склаліся. Ад спектакляў даход быў, пажарная дружына памагла, трохі склаліся. Дык гэта значыцца грамадская капэля. Гэта яшчэ лепш. А пра маё дзякоўства, дык я магу публічна заявіць перад усім народам. Магу напісаць і перачытаць перад усімі перад сходам. Толькі трэба гэта падумаць, каб назад пасля не варочацца. Дзе вы бачылі? Раз толькі я займуся грамадскаю працаю. Ён доўга яшчэ грымеў вясёлым басам, пастукваючы пальцамі па жоўтым вечку парт-табака свайго. Накурыўшыся і нагаварыўшыся, дастаў з кішэні гадзіннік. 7. От бо вечары доўгія ўжо. І пайшоў лёгка і спрытна. Што ты на гэта скажаш? Міргануў Тамаш Алесю. Няхай навучыць хлопцаў іграць, а пра зямлю пагаворым. Чаму яму не даць, калі так? Патрэбным чалавекам можа быць. Алеся адзеў жакетку і шапку. Ідзеш? Пайду. Хадзем. І яны з Тамашом пайшлі з хаты. Я цяпер выпіў бы зноў, сказаў Тамаш, 1 чарку. Тады днём нашчапіў, а цяпер бы нічога. У тваіх гадах я любіў часам пацягнуць. А цяпер аслабеў, чорт яго ведае. Ён пайшоў далей вуліцаю ў свой бок, моўчкі кіўнуўшы Алесю галавою. Алесь завярнуў у Барановічаў двор. У хаце было цёмна, кухоннае ж акно было асветлена. Асветлена было перад ім на дварэ непадмеценае смецце.
дробна скрышаны сухі лом, сухое вецце і кара. У кухні напроці акна Ганна нешта разглядала на стале, прыгнуўшыся над ім. Яна была адна і ўздрыганулася з нечэўкі, калі Алесь стукнуў дзвярыма. Азірнулася на яго і ўстала насустрач. Я думала, мама, яна да вас пайшла. Пайшла ўжо ад нас. Ты адна? Як бачыш? Рада, што я прыйшоў. Яна паглядзела ў вочы яму, і каб не думаў ён пра каморніка, быў бы упэўнены, што рада яна яму. Цікаў павольна за сцяною гадзіннік. Каля печы ляжалі вяслы цыбулі. Ціха было. Я цэлы дзень цыбулю сёння звязвала, сказала Ганна. Голас яе злёгку дрыжэў. А я зранку зямлю мераў. А днём на сходзе быў. А вечарам да цябе прыйшоў. Бачу, што прыйшоў. Рада. На што ты пытаеш? Бо ты стала зусім іншаю, як раней была. Ты ж сама павінна ведаць, ну? Прызнайся, это ж так? Моцна цікаў гадзіннік за сцяною. Хіба ж я няпраўду кажу? Якую праўду? На што ты перапытваеш? Ты ж добра ведаеш, пра што я гавару, ты ж ведаеш. Ведаеш. Алесь, што, Ганна? Ты пачакай. Што? На што? Надзвычай моцна цікаў гадзіннік у цёмнай хаце, недзе па той бок адчыненых дзвярэй. І ўсё ж было ціха, надзвычайна ціха. Цішыня гэтая стаяла па кутках, стаяла каля адчыненых і зачыненых дзвярэй, ляжала на сценах, была ў чырвоным святле малой лямпы. Доўгаю яна была і нерухомаю, і яшчэ большаю стала, калі Ганна заплакала. Ганна лягла лбом на зложаныя на стале руки. Ты скажы, Ганна. Я пойду, ты скажы, не плач ты, не маўчы, скажы. Гавары. Ганна нічога не сказала. Бялела яе шыя пад адценнямі валасоў. На тым жа знаёмым усё рудым каўнерыкам. Ну, скажы. Ну, я пойду. Иду. Не ідзі. Ён палажыў ёй руку на галаву. Не ідзі. Алесь, Ганна, што з табою робіцца? Чаму ты такою стала, Ганна? Нічога. Яна выцерла рукавом вочы, паправіла лямпу, устала з-за стола. Алесь стаяў блізка каля яе, хмурны, пануры. Это я так заплакала, Алесь. Так не плачуць. Чаго ты раззлаваўся на мяне? І яна маўкліва паглядзела на яго. Родненькая, не трэба так. Годзе ўжо. Яна не дала скончыць, падступіла на крок бліжэй, глянула роспачнымі вачыма ў твар яму, тады ён узяў яе за плечы і прыціснуў яе да сябе, і лбом прытуліўшыся да яе растрапаных валасоў, і чуў, як стукала ў яе сэрца.
Яна сама тулілася да яго. Ганна, ты ж такая, як і раней была. Нікога няма больш. Годзе чакаць ужо. Не трэба больш, разам будзем. Ты скажы ты, ну, Ганна. Галава яе зноў затрэслася ад плачу. На дварэ нехта прайшоў цяжкімі крокамі. Аднак назаўтра Алесь быў повен узбуджанасцю трывогі. Як бы недавер'е было да Ганны, ці адчуванне нейкай яе няшчырасці, незалежнай нават ад яе самой. Быў той дзень апошнім днём перамеру зямлі. І, мусіць, адным з апошніх цёплых дзён. Ужо адчуваліся блізкія халады, голыя дрэвы ў садах набывалі колер сухой глыбокай восені. Хоць і быў той дзень цёплым і ясным, дзьмуў вецер. Былі ўмеркованы ўжо все спрэчкі і нездавальненні з зямлёю. З самай цеснай вуліцы некалькі хат згадзіліся выселіцца. Некалькі чалавек чужых узялі зямлю і пляцы, і павінна была некалі на весну вырасці, трохі наводшыбе ад мястэчка, новая вуліца. Блытаная і цяжкая справа падыходзіла да канца. Зранку прыйшоў белагаловы Клемусь, успеў дачуцца ўжо, што дзяк пачне вучыць граць. Сам ён даўно ўжо выбраў для сябе кларнет. Прыйшоўшы, ён адразу пастараўся ўпэўніцца ад Алеся, ці праўду гаварыў учора некаму вечарам дзяк. Ён распытваў нават пра ўсялякія дробязі ў гаворцы з дзякам, курыў звыклыя камсамольскія пушкі і цыкаў слінаю праз зубы качэргі. Старац моўчкі заплятаў навітымі змочанага лыка вяровачкамі пратаптаную дзірку ў лапці. Клемусь быў рад, не мог захаваць свайго захаплення. Маці паліла ў печы. «Давай, Алесь, вып'ем», — сказаў Клемусь. У Алеся і самога да гэтага быў настрой, але ён сказаў: «Вы, сукіны сыны, п'яце і падрываеце аўтарытэт». Клемусь трохі засмуціўся, нават пачырванеў і адказаў: «Хто табе сказаў? Это не важно, хто сказаў. Не, ты скажы, хто, а табе не ўсё роўна, хто сказаў. Брахня. Гэта мала, калі бывае. Вы п'яце, і чорт вас ведае, што робіце п'яныя. Хуліганамі робіцеся, ліха вам. Тамаш гаварыў, калі ты хочаш ведаць. Пляваў, лаяў, на чым свет стаіць. І праўда? Што гэта за работа, хлопцы, а? Ты гавары, што гэта было ў вас у тую нядзелю? У якую нядзелю? Што ты віляеш? А, у тую. Нічога не было. Мы з Петрыкам выпілі, ды з дзяўчатамі дурэлі. А чаго Макаркава дзяўчына ўцякла адтуль з плачам? Та чорт яе ведае. Дык от. Не можна так, браткі, калі выпіў дзе, дык спаць ідзі, каб цябе тады не было ні відаць, ні чуваць. Клемусю надакучыла гэтакая гаворка. Это сёння з зямлёю канчаецца? Сёння. Алесь сеў абувацца. Клемусь усё цыкаў у качэргі сліну. Алесь моўчкі накручваў на ногі анучы і ўсцягаў боты.
Пахла ў хаце гарачымі блінцамі і скваркамі. Ад агню ў печы грэла на ўсю хату. «Гэта сёння гаспадынька з хлебам», — сказаў старац. «Але хлеб сёння пяку», — адказала маці. Навала смутку пагання душыла Алеся. Падазронасці трывога не прападалі. Вечарам думаў ён канчаткова сказаць, каб яна паведаміла бацьку пра вяселле. «Алесь, давай вып'ем», — зноў падышоў да яго Клемусь. «Давай», — сказаў Алесь, — «я прынясу, толькі раз-два, як бачыш». Клемусь выскачыў з хаты, праз хвілін 15 прынёс у кішэні картовых галіфе пляшку. Маці вынесла ў сенцы блінцовы скварак і сама разам з хлопцамі выпіла чарку. Хлопцы выпілі па 2 вялікія чаркі. Неўзабаве з'явіўся з мокрымі вужышчамі пад пахаю Тамаш і таксама выпіў чарку. «Люблю скваркі салоныя», — сказаў ён, кусаючы блінец. «Дзе вы, дядька, вужышчы намачылі?» — сказаў Клемусь. «Забылі ўнесці учора ў гумно. Начавалі на прыгуменні. Дык ці гэта ад расы якое, ці ад туману?» Раптам дзяк з'явіўся ў сенцах. «Добры дзень! Снедаеце?» «Снедаем, калі ласка. Ешце на здароўе, я вас доўга затрымліваць не буду. Я от заяву напісаў публічную. Я попрасіў бы вас на момант у хату». Алесь увайшоў, старац абуваў лапці. «От я прачытаю». Дзяк дастаў з кішэні паперку і прачытаў. «Служачы 12 год дзякам, я пераканаўся ў тым факце, што Бога няма, а рэлігія з'яўляецца сродкам для атручвання народнай свядомасці. Христос, калі б ён сапраўды быў, сам бы асудзіў дзеянні духавенства, якое, прапаведуючы Бога, зусім аб ім не думае і ў сваім асабістым жыцці з'яўляецца фактычна паслядоўцам атэізму. Не хочучы больш з'яўляцца дапаможнікам атручвання народнай масы, я выракаюся рэлігіі, яшчэ раз пацвярджаючы, што яна з'яўляецца ашуканствам і дурманам для народа. Былы дзяк Якуб Скварчэўскі». «Гэта мы выкарыстаем для антырэлігійнай прапаганды», — сказаў Алесь. «Можна, толькі каб трохі сталей напісаць, як слова атэізм. Можаце перапісаць самі, а я падпішу. Як умеў, так пісаў. Што ж, я класаў не праходзіў. Ідзі, чалавеча, чарку на дарогу выпі і пагрэйся», — сказаў Тамаш, усадзіўшы галаву ў хату і зірнуўшы на старца. Старац як душ шмаргануў у сенцы. Там яму засталося яшчэ на 2 чаркі. Клемусь увайшоў у хату, Алесь апранаўся ісці на поле. Дзяк развітаўся і пайшоў. «От, каб была скрыпка, я вам заграў бы», — чуўся з сянец голас старца. Клемусь пачуў і выйшаў у сенцы. «Я ад Юрася прынесу», — сказаў ён.
Прынясі, сынку, падаў голас Тамаш. Праз 2 хвіліны Клемусь з'явіўся са скрыпкаю. Тамаш сеў на парозе, дастаў з кішэні вішнёвы папяроснік. Старац патрумкаў пальцамі, падкруціў струны, прыпёр скрыпку да жывата і даў на отліў смыка па струнах. Зайграў нешта падобнае да полькі і граў на 2 струнах адразу. Клемусь сеў каля яго і пачаў пастукваць у такт нагамі. Утуруючы сабе на 2 струнах, старац заспяваў: «Ды, Боже ж мой вышні, ды ці я ж у цябе чалавек лішні, ды ці я ж калі ў царкве бываю, ды ці я ж калі карчму мінаю». І раптам як бы надакучыла яму гэта, сціх, падумаў і пачаў другое. За гарою камяною расце жыта з лебядою, а пшаніца за сакою. Там дзяўчына жыта жала, правай рукой серп дзяржавала, левай слёзы выцірала. І ўсё ўтураваў сабе на 2 струнах. Зайграў бы ты што вясёлае, попросіў Клемусь. Вясёлае, можна і вясёлае. З-пад дубовага карэння ручаінай вада бегла. Ой, хіба ж гэта вясёлае? А якое ж табе весялосці патрэбна? Каб усё ходырам хадзіла. Ходырам? Ха-ха! На тебе ходырам, заскачу, за старога не хачу. Ха-ха-ха! О, гэта самы раз. А той усё граў і нават паварушваў такт плячом, а пасля і лапцямі пачаў паварушваць. У сенцы пачалі збірацца суседзі, маці, дастаўшы з печы скавараду, высунула галаву ў сенцы. Ціха, вар'яты! У будзённы дзень гульню распачалі. Зараз усю вуліцу збераце. Клемусь, то ўсё з цябе свет гарыць. Нічога, цётка, от няхай крыху падвяселіць народ. Нічога яму не зробіцца, няхай грае. І прыбраў са стала пустую бутэльку, кінуўшы яе на гару. У дзвярах чуліся галасы. От табе і музыка, хоць бярыся ў бокі ды скачы. Дык жа ён, падла, лоўка грае. Не так грае, як спявае. А што? Ён, можна сказаць, са спеваў гэтых сваіх, ды з модлаў хлеб есть. Это ён сваю скрыпку носіць? Ці гэта тут дзе дастаў? Даўней дык старцы з лірамі хадзілі, а гэта са скрыпкамі пачалі. Не, гэта Клемусева скрыпка, але граць умее. Старцы да гэтага здатныя. От смыкам пілуе. Старац тым часам ледзьве варушыў смыкам. Скрыпка кідала ўжо толькі кароткія, абрывістыя зыкі ў туру, адзначаючы такт новай яго песні. Маці, маці, салдат у хаце, грукае, стукае, не дае спаці. Алесь стаяў зусім апрануўшыся, глядзеў з хаты ў сенцы. Клемусь варушыў такт каленьмі, старац лапцем. «Пакіньце, вар'яты!» — угаворвала маці, завіхаючыся каля печы.
Сапраўды, хлопцы, даволі, сказаў Тамаш. Старац палажыў скрыпку, устаў, паправіў на сабе порткі, нацадзіў з кагадзе прынесенай амаль пустой бутэлькі яшчэ чвэртку чаркі, сказаў вінавата, аглядаючыся на ўсіх: «От яшчэ з вашага дазволу цмакану гэтую рэшту за ваша здароўе, ды пайду сабе. Будьце здаровенькі». На здароўе выпіў, смачна крактануў, абцёр губы і, жуючы на хаду скварку, стаў начэпліваць на сябе накрыж торбы. Падперазаўся па світцы вузкаю рыжаю папружкаю і падаўся сяней. «Бывайце здаровы, дзякуй, людцы добрыя, каб вы заўсёды мелі, у волю спажывалі і бедных надаралі, каб вашым дзядам у зямлі лёгкае паляжанне, а дзецям і ўнукам на гэтым свеце панаванне. Жывіце здаровы, будьце вясёлы, заставайцеся здаровенькія. Хадзі здароў». І он пайшоў з двара, шкрэбаючы па зямлі сухою сваёй нагою. «Ну, то хадзем», — сказаў Тамаш. «Хадзем», — адказаў Алесь. Людзі пачалі разыходзіцца. Ідучы поплеч з Алесем, Тамаш гаварыў: «От усё і скончылася. Усёй і камісіі нашай канец. Да халадоў правіліся, перамералі, перарэзалі. Няхай цяпер хто нездаволены прывыкае, прывыкне, палаецца, падзякуе». Страшна было, як браліся за работу. А гэта неўзаметку прайшло. Ворагаў мы шмат з табою нажылі. Каб, скажам, палякі ці што якое іншае, дык хоць і мне, старому, уцякай, са свету жывуць. Барановіч першы ўзяўся б за мяне. Хоць ты яго дачкі не выпускай з рук, я табе апошні раз гавару. Страшна, што мы тут кашу гэткую варым. Ну нічога, добра. Што мне? Я, можна сказаць, і пажыў толькі цяпер. Шкадую толькі аднаго. Маладосці ніяк не вернеш. Немач мяне агортае, гэта я чую. Мацуюся, але і яна не паддаецца. Хто каго? Старасць, браце, нічога не парадзіш. Цяпер дактары абмалоджваюць старых. Чуў я, але дзе там к чорту ён абмалодзіць. Унь, у іншае, які дзедык ззаду парахня сыплецца. Як ён яго абмалодзіць к чортавай матары? Можа, ён што-небудзь такое і зробіць, падлечыць так яго на год ці два, я не кажу. Але каб маладым зрабіць. Маладзеюць і з бабамі справу маюць. Гаворка. Дзьмуў вецер і халадзіў зямлю. Сінь неба была чорнаю і густою. Всё больш узнімаўся вецер, яшчэ трымалася цеплыня над зямлёй, але чуліся блізкія халады.
Поле было пустое, абветранае. Под ветрам шумела сухая трава, гойдалася піжма, пробаваў зеляніцца яшчэ цвёрды чабор. Юрка з бацькам стаяў на каляіністай дарозе. Бацька гаварыў: «Здаецца, гэты кавалак нам адзначылі. Гэты. Я на першай тычцы ножом знак зрабіў. Некалі вясною авёс пасеем. Авёс. Ва ўсіх ярына будзе. Хадзем. Я застануся. Чаго? Так. Заставайся, калі гэтак хочаш. Юрка пайшоў да кустоў, дзе стаялі і сядзелі на зямлі мужчыны. Чаго ты, малы, трэсся тут, сказаў Тамаш. Змерзнеш? Юрка чмыхнуў носам і адказаў: мне не холодна. Цяпер спраўляй, сынку, добрую снасць. Набывай коня. Ды бачыў свой кавалак? Бачыў. Я нават на тычцы ножом знак зрабіў. Маладзец, сынку. Юрка сеў на травяную каляіну поплеч з Тамашом. Тамаш даваў закурыць каморніку. Барановічаў кум збіраў і складаў каморніцкія прылады, скручваючы сталёвую стужку, ён заўважыў: чорт яго ведае. Можа, едно і лепш будзе цяпер. Тамаш не сцярпеў: а ты ж раней охкаў сёды бедаваў. Не сказаць, каб я і охкаў лішне. Ну то так лямант паднімаў. Калі гэта я паднімаў той лямант? Каморнік падышоў да Алеся і сказаў: праз дзён 4 я выязджаю. Трэба гэтымі днямі нам разлічыцца з сельсаветам. Алесь зазначыў: разлічымся. Каморнік нагроб сухога лісця на дарозе і пачаў выціраць свае чаравікі. Жаўтаватая зямля расціралася па іх і высыхала. Мужчыны разыходзіліся. Шмат хто, як бы за ўсё жыццё не наглядзеўшыся на зямлю, абыходзіў свой кавалак і аглядаў новыя межы, вызначаныя калкамі. Мужчыны хадзілі па полі. Барановічаў кум патупаў каля каморніка і сказаў: вы таксама з нейкае вёскі родам? Ну так, я з сялян. І таксама бацькі займаюцца цяпер з зямлёю? Таксама. Жывуць на зямлі па той бок граніцы. А вы адтуль родам? Адтуль. Дрэнна вам, што і паехаць туды не можаце ніяк. Так. Хочацца бацькоў пабачыць. Бацькоў это тымчасове раз. А яно і гаспадарка ж там ёсць. Вы хоць і не маеце патрэбы ў гаспадарцы бацькаўскай, а ўсё ж яно смялей, калі за плячыма ёсць свой, можна сказаць, тымчасове куток, дзе прыперціся ва ўсякую гадзіну льга. Это правильно. Вам цяпер, скажам, ідуць грошы кожны месяц, жывяце вы, дай Божа, на ўсякага добрага. Выбачайце, я тымчасове чалавек просты, дык яно вам цяпер і не ў галаве. Чалавек вы малады, а тым часам ніколі не цурайцеся зямлі. Няхай яна будзе сабе ў вас за плячыма. Часам давядзецца, жывучы па свеце, прыперціся да яе. А яна, ой, заўсёды прыме і не абы-як прыме. Бо, можна сказаць, яна заўсёды гатова для чалавека. Прыйшоў да яе,
не пашкадуй для яе поту рук, і яна табе аддзякуе. Жывучы, чаго не бывае на свеце. Всё здараецца тымчасове з чалавекам. Дык прытулак заўсёды павінен быць дзеля ўсякага здарэння. Каморнік абкручваў папераю свае прылады. У нас жыве тут Мікалай Жыгунец. Можа, бачылі, калі крываносы такі чалавек. Дык ён, можна сказаць, чалавек, як верабей пад страхою. Жыў, па свеце цягаўся, брадзяжыў, яго з бацькаўшчыны вайною выперлі. Рэзалі мы тут от зямлю гэтую. Дык ён тымчасове і слухаць не хоча. На чорта мне тая, кажа, зямля, я і так пражыву. Займацца гаспадаркаю трэба, заводзіць усё, а клопат, а небыт, а так вальней. Ой, от я гляджу на яго, да і думаю сабе, нічога чалавека тымчасове, а? З гэтай гаворкі твае не будзе. Пажывеш на свеце колькі год, дык сам тады пашкадуеш, што не ўзяў зямлі сабе кавалка, калі людзі добрыя давалі. Вядома, што. От пакуль што жыве, а тады паскача, як прыйдзецца ў чужых людзей пад плотам уміраць. Ну як гэта жыць, каб свайго прытулку не мець? Это не чалавек, а пасвісцёл нейкі, бізун, бадзяга, ай, валацуга. Ён, праўда, не гультай. Хоць бы сабе, ну, гэты самы Мікалай крываносы. Жыгунец, ён робіць, ён і мае. От ён боты сабе новыя справіў. Ужывае добра, пасля работы заўсёды чарку вып'е. О, то гэта правільна. Але гэта пакуль ён яшчэ сілу мае і працаваць можа. Ну, а калі, скажам, немач яго якая агорня ці што, тады ж ён прапаў, як рызыкант на вяселлі. Это не то, што які-небудзь рамеснік, што ён мае да самае магілы свае талент у руках. Шавец, скажам, кравец. Ён сабе заўсёды сядзіць і калупаецца патроху, калупаецца сабе, а ў гэтага сёння работа ёсць, а назаўтра і няма. От што! Я ўсякае здарэнне бачыў на свеце. Думаеце, што? Ай, бачыў я тымчасове ўсялякіх. Іншы кажа, што ён тое ды гэта, я тут выходзіць, што толькі і цымусу яго, што ён тымчасове пагаварыць умее, языком папрацаваць. Дык у яго на гэта хапае досціпу. А калі дзе што якое, дык тымчасове клёку з яго жаднага няма і быць не можа. Калі гэта всё нясталыя людзі. За плячыма павінна што-небудзь у чалавека быць, каб заўсёды прыперціся да чаго льга было. Каморнік злажыў прылады і разглядаў свае абветраныя палявым пылам гетры. Я чалавек тымчасове такі. Я, можна сказаць, пабачыў свету, пабачыў людзей. Я вас, таварыш каморнік, паважаю. І нават гонар мне самому, што вы ў кума майго закватаравалі. Не трэба вам цяпер, гаспадарка. Дык на ўсялякае здарэнне дрэнна, што няма як, значыць, трымаць звесткі з домам.
Я, здаецца, нічога тут такога не сказаў, а ўсё як найлепей. На весну ярыну будзем сеяць. Памерана, здаецца ж, стараліся. Каму якая крыўда і ёсць, дык патроху забудзецца. Всё на свеце забываецца. От як мой Сымонка. Сынок памёр, пухам яму зямля. Дык думалася, што век нудзець буду. А тым часам усё неяк згладзілася. Душа неяк паспакайнела. І цяпер шкада і горна часам бывае. Але ўсё ж не тое. Я гэта адкрыта гавару, бо всякі ведае, што не вораг жа я свайму роднаму дзіцяці. Усё забываецца, праходзіць, таксама і тут, і ўсюды. Будзем жывы, меркаванне нейкае прыйдзе. Тамаш падаў голас. Это ты сам крыўду збіраешся забываць? Ці за нейкага іншага гаворыш? Я і за сябе, і за ўсіх? Я то не крыўдую ні на кого. Зямля як зямля, я толькі... это да слова прыйшлося. Ды табе то чаго крыўдаваць? Якраз бы табе попалася такое месца, што няма чаго крыўдзіцца. Яно чаму няма? Самы ўзгорак, а там жа пескавата, ліха яму, каб трохі, дык адзін чвір. Дык значыць, нядобра. Я не кажу, што нядобра. А як жа? Неяк жа будзем жыць і рабіць. Каморнік апратаў свой плашч, Барановічаў кум зноў пачаў гаварыць. Пэўна, што каб вельмі была мне вялікая крыўда, дык я сказаў бы. А калі там, на які грош, як кажуць, маё пярэйдзе, дык так веле бяды. Зноў жа, я не кажу, што мяне пакрыўдзілі. Я на цябе, Тамаш, і на цябе, Алесь, і на таварыша каморніка, ды сказаць і на ўсю камісію не пакрыўдзіўся. Я нічога дрэннага не скажу, мяне нават і ў думках не было. Тамаш плюнуў, цю, каб ты згарэў, гэтакі чалавек. От гаворыць ён, гаворыць, будзе цэлы дзень гаварыць, а нічого не скажа. Што ты мне тут зубы загаварваеш? Ты мне гавары выразна. Каморнік зарагатаў. Ты мне гавары выразна, чым ты нездаволены. У мяне за ўзгоркам у канцы кліна лох нейкі, жыта будзе пад мокры год вымакаць. То ты так адразу гаварыў. Я ж гавару. Як жа табе яшчэ гаварыць? Колькі там таго логу, як старой бабе сесці, крокаў 5. Колькі там яго? Можа, там і 5 крокаў няма. Але чаму гэта, канешне, каб мне папаўся клін з логам? Што я за горшы? Няхай бы вы тым часове калі, далі каму іншаму. А? Дык не? Канешне, мне. То давай памяняемся. На што нам мяняцца? Няхай будзе пры свойцы. Дык як жа? А так што нядобра вы, браткі, робіце. Алесь раптам усхваціўся з зямлі. Падавай, дядька, на нас у суд. Ці куды іначай? Што мы сабе лепшую зямлю пабралі, а табе яшчэ каму самую горшую пакінулі. Падавай на нас, як на злачынцаў. Што ты, братце, пабойся ты Бога. За што мне на цябе в суд падаваць?
На цябе ў суд? Няхай мяне Бог крые. Ну дык няма чаго тут лішняй разводзіць гаворку да поўдня, размазваць гэтыя свае крыўды. А што ж маўчаць? Каморнік зноў зарагатаў, сеў на мяжу і пабліскваў вясёлымі вачыма ад рогату. Алесь заспакоіўся і пацвяліўся з Барановічавым кумом. Мы неўзабаве возьмем, ды зноў перамер будзем рабіць, толькі іншы ўжо. Ніякіх нікому кліноў, усё будзе усіх. Гэта камуну, значыць, зрабіць? Камуну. З нашым народам гэтага не зробіш. Бо ў нас народ вельмі сквапны на чужое. Всякі будзе цягнуць сабе як найбольш. Адкуль жа гэта вядома? Як адкуль? Не відаць, які ў нас народ, ці што? Тамаш усміхнуўся. Яно відаць, чаму не. Каморнік устаў ісці, Алесь заўважыў цвёрды рух яго постаці, яго дасціпнасць у адзежы і думаў пра ўчарашняе спатканне з Ганнаю. Пойдзем, сказаў каморнік. Тамаш на хаду пачаў закурваць. Юрка ішоў поплеч з ім, перадумваючы гаворку, якую чуў кагадзе. Ішоў і пахвостваў дубцом па белай саломе высахлай мятліцы. Ты, сынку, заўсёды са старымі кампануеш, сказаў яму Тамаш. Сталы ты хлапчук. Гаспадар з цябе добры павінен быць. Спакойны ты хлопец. Шкадуеш мамы? Шкадую. Нудзіш. Ай-ей, як. Нічога, сынку, перажывецца. Выгадуешся, падрасцеш, будзеш жыць, лепш будзеш жыць за нас усіх. Юрка маўчаў. Вучыцца табе трэба. Я ж вучуся. Чытаць і пісаць ужо ўмею добра. Мала, трэба больш. Каморнік і Алесь выперадзілі ўсіх. Ішлі поплеч па рыжых паплавах. Яны адразу адчулі непрыемнасць блізкасці адзін да аднаго. Я спяшаюся чым найхутчэй выехаць, сказаў каморнік. Я вельмі заняты цяпер. Што б там ні было, а ў панядзелак трэба ехаць. Так што ты, таварыш Алесь, націсні там на ўсе застаўкі ў сельсавеце, каб да нядзелі нам разлічыцца. Яно так і па ўмове выходзіць. Алесь сказаў: няўжо ж не разлічымся? Каморнік з непаразуменнем паглядзеў на Алеся і раптам здагадаўся. Ён хацеў як-небудзь застацца пазадзе, каб ісці аднаму. Твар яго стаў такім, як бы ён не збіраўся больш сказаць ніводнага слова. Алесь толькі цяпер пачаў заўважаць яго простую постаць, моцную сухую шыю, вастраваты твар. Ішоў ён спакойна, ступаў цяжка, хоць ногі меў тонкія зграбныя. Зялёны гарнітур яго, галіфей фрэнч, прызначаны мусіць да працы на полі, у некаторых месцах пачаў выцірацца. Прыгожа вісеў цераз плячо скураны футарал з дробнымі каморніцкімі рэчамі. Яны ішлі поплеч і маўчалі. Мусіць, голіць шыю,
падумаў Алесь, гледзячы на стаўбунаватую каморніцкую шыю. Шыя ззаду была чырванаватая ад загару і палявых вятроў. Всю дарогу не сказалі ніводнага слова. Вуліца была пустою і шэраю. І раптам нудна стала ім, і аднаму і другому, як бы зусім не было кожнаму з іх за што рук зацяць, як бы ўсё было пустым і непатрэбным. Я пастараюся як найхутчэй, каб з табою разлічыцца, сказаў Алесь. Вельмі будзе добра, так жа сама адказаў каморнік. І засталіся так стаяць некалькі хвілін напроці Барановічавай хаты. Абодва думалі пра адно. Цёмныя ганнены валасы над вузкім каўнерыкам рудой сукенкі яе на белай шыі былі у вачах кожнага. Яна адчувалася імі абодвума, прывабная, вясёлая, сумная, далёкая і блізкая. Всё было ў ёй, і яна была ва ўсім. Алесь, ён ведаў яе з маленства, пасля ж раз неяк нечакана адрозніў яе ад усіх іншых дзяўчат і тады пачаў гарэць ёю, радавацца і сумаваць. Я вельмі маладая, каб цяпер ісці замуж, сказала яна яму. Можа, яшчэ пачакаем трохі? Пачакаем яшчэ, да канца першай зімы. Ён радасна схваціў яе на рукі і паднёс некалькі крокаў. Было гэта мінулай вясною. Яна ж адчувала ў ім сілу, радасную блізкасць, гарэла яго блізкасцю. Можа, нам не трэба адкладаць на такі доўгі час, сказаў ён. Можа, тады што-небудзь у нас пераменіцца. Можа, і так, адказала яна, можа, і не трэба чакаць канца зімы, можа, і раней трэба, увосень, попрасіў ён. Увосень, сказала яна. І з гэтага часу, калі ўсё ўжо было вырашана, яны пачалі прывыкаць адно да аднаго. Яна прыбегала роснымі агародамі і паплавамі да яго кожны вечар, ён абхватваў яе рукамі, раскідаў тварам яе валасы, песціў, насіў на руках, і яна ўся дрыжэла ад гэтай шалёнай блізкасці мужчынскай сілы. Тулілася ўся да яго, маўчала, свяціла вачыма, рабілася тут каля яго малою і кволай, і разам з тым вялікай, моцнай жаночасцю сваёю. Пасля ж, як устанаўляцца пачала прывыкласць, не так ужо моцна гарэлі агні і не так востра хваляваліся буры. Трэба хутчэй, гаварыў ён, бо нешта холодзіцца між намі. Давай хутчэй, адказала яна. Канец лета прынёс большую прывыкласць, а восень адзнакі лёгкага суму, як бы па нечым далёкім, што толькі паманьваецца, ніколі не прыйдзе, бо, можа, і не існуе, і прыносіць 17гадовай дзяўчыне неведанне. Чаго сама яна хоча? А тут прыйшлі на дапамогу бацькі, пачаўшы нагаворваць ёй супроць Алеся. Што яна будзе гараваць за ім, што цяжка будзе жыць, бо ён толькі што гаспадарку заводзіць, што ён галетнік
што нават і пасагу шкада даваць яму. Тады яна моцна пачала сумаваць. Каморнік пазнаў яе днём на вуліцы, жывучы летам у суседняй вёсцы і прыйшоўшы раз у мястэчка. Назаўтра ён зноў наўмысля ўжо прыйшоў, каб пабачыцца з ёю. Мы з вами былі знаёмыя ў горадзе, сказаў ён. Былі трохі, адказала яна. Ён яшчэ некалькі разоў прыходзіў, пасля ж, як пачаў тут мераць зямлю, закватараваў у яе хаце. І сама яна тады не ведала, да каторага з іх цягне яе. Гэты быў заўсёды на вачах. Алесь прыходзіў часта. Яна поўнілася жаданнем кахання, і здавалася было ёй, што кахае яна іх абодвух. Пра гэта ёй хацелася сказаць тады Алесю, калі застаў ён быў яе адну дома, і яна ўвесь час старалася адважыцца на гэта. Пасля таго, як пайшоў ад яе ў той вечар Алесь, яна сумавала адна на цёмным дварэ. З таго часу толькі дзень прайшоў, і вельмі доўга цягнуўся гэты кароткі час. Каморнік увесь час гэты адчуваў, як усё больш і больш вырастала ў ім жаданне, непераможна і моцнае быць з ёю. З таго часу, як бачыў ён у горадзе яе і мала заўважаў, яна вырасла, пахарашэла больш. Здалося яму, ці не заўважыў ён тады, што вочы яе пачарнелі, былі шырокія і вострыя адценнямі сваімі. Ён ведаў пра Алеся і быў упэўнены, што Алесь на другарадным плане ўжо у яе. За апошнія дні ён часцей, як калі памагаў ёй цадзіць малако, жартаўліва памагаў ёй мацеры шаткаваць капусту і сваёй дасціпнасцю ўсё больш падабаўся ёй і засланяў сабой Алеся. Яна менш неяк пачала гаварыць цяпер у хаце аб сялякіх хатніх справах. У гэты дзень раніцою маці заўважыла гэта. Што ты ўсё маўчыш? Нейкая ты маўклівая зрабілася. Чаму маўклівая? А што ж гаварыць? Яна адышлася ад стала, на якім перабірала фасолю, і глянула, як бы ненаўмысля ў хату з кухні, спаткалася з яго вачыма, і абое яны непрыкметна ўсміхнуліся адно аднаму. Нядобра было ім абодвым маўчаць, так і стаяць тут цяпер пасярод вуліцы напроці Барановічавай хаты. Адзін аднаго бачылі і адчувалі на вылет. Каморнік тут на вуліцы ад усяго навакольнага вызначаўся сваім выглядам, і выцерты і запылены гарнітур яго заставаўся ўсё ж зграбным. Дасціпным быў ён сам, стаяў, зрэдку паглядаў на гетры, перацягненыя рамянямі, і не ведаў, што сказаць, каб толькі перарваць гэтую маўчанку. Алесь напроці яго
здаваўся нязграбным вялікіх ботах, картовым парыжалым гарнітуры. Твар быў абветраны і загарэлы таксама, але не было на ім слядоў таго догляду, што вызначае твар чалавека, які мае час клапаціцца аб сваёй прыгажосці. І от патроху Алесю пачала падабацца гэтая маўчанка. Ён бачыў, што каморнік не ведае, як бы найхутчэй развітацца з ім і пайсці на сваю кватэру. Як бы гэта адчуў Алесь яго слабейшым за сябе і сказаў: «Пачакаем мужчын. Унь, засталіся ў канцы вуліцы. Няхай падыйдуць. Я пайду з імі разам. Пачакайма?» Каморнік нездаволена заўважыў: «Яны стаяць там. Нічога, пастаяць ды падыйдуць». І яшчэ паглядзеўшы ў твар каморніку: «Век стаяць не будуць». Каморнік зразумеў і ўскіпеў. Працягнуў Алесю руку і сказаў: «Часу мне няма чакаць іх. Бывай». Алесь паціснуў яму руку і пайшоў назад у канец да мужчын. Каморнік увайшоў вузкі барановічаў двор, адчуваў сябе лёгка, як чалавек, які скончыў цяжкую справу, і цяпер перад ім толькі добрыя вынікі. В адчыненых сенцах Ганна падсявала муку, запыленая ёю, рухавая, з голымі рукамі. Ён стаў на парозе, усміхаючыся ёй. «Толькі не ўздумайце памагаць», — сказала яна жартаўліва. «А от памагу, ідзіце ў хату, а то я вас запылю ўсяго». «Я не баюся». «А от і пабаіцеся, як усяго абсыплю мукою». «Абсыпце». «Ох, які паслушны! Гэта як калі?» Памаўчалі. «Сапраўды, ідзіце, а то замінаю». «Не, Ён падышоў да яе і палажыў руку ёй на плячо, так, як рабіў часта, толькі цяпер больш рашуча. Этую цвёрдасць і сілу яго рукі яна адчула адразу. От ён палажыў абедзве свае рукі ёй на плечы, яна неяк разам апусціла сіта на зямлю, опусціла ўніз вочы і загарэлася ўся яго блізкасцю. «Запыліцеся, я вся ў муцэ». Ён моўчкі абхваціў яе рукамі. «Ціха, зараз увойдуць». «Не увойдуць, чого ты баішся, любая?» Ён першы раз сказаў ёй «ты», і гэта канчаткова зблізіла іх. І цяжка было ўжо разбурыць цяпер гэтую блізкасць. У наступныя хвіліны яна як мага хутчэй старалася дасеяць муку. Работа валілася ў яе з рук, яна ледзьве прыбрала ў сенцах, хвалюючыся, блытаючы думкі, поўныя трывогаю новага шчасця. Успомніла Алеся і адчула, як вялікі тупы камень лёг на душу. Пайшла ў гумно пад грабці стока сенам, ускідала вілкамі на стоўп, маўчала, трывожылася. Пахла сена, пахла зеленева сухой травы ва ўсянай саломе. Весёлаю вільгаццю пахнуў ток.
і мышынаю цішынёю гучэлі саламяныя куткі ў гумне. За гумном, за гумнамі на агародах і за імі ў полі, ў лясах, у надхмарных бяздоннях маўчала восень, весялілася, сумавала, радавалася. У садзе трымалася пад лісцем вільгасць, раскашэльвалася на голлі дзікае птаства. Нячутнымі вятрамі плакалі дрэвы, весела і прасторна. Ружы, піжмы і палыны зацвіталі і ацвіталі, зеляніліся і вялі у дзяўчыняным сэрцы. І хто гэта так выразна можа чытаць на людскіх тварах? Хто гэта так умее залезці ў чужое сэрца і дазнацца там пра ўсё? Можа, яшчэ і сама Ганна не ведала выразна, якая важная часіна ў яе жыцці надыходзіць, а ўсе ўжо ведалі. Ведалі больш за самую Ганну і гаварылі больш, як ведалі. Ведалі нават, што Ганна гатова адрачыся нават ад бацькоў. Калі не будуць дазваляць ёй ехаць разам з каморнікам, ведалі, з якога дня і як пачалося ў Ганны і каморніка каханне, ведалі, колькі каморнік будзе браць гэтаю зімою пенсіі і колькі будзе браць, паслужыўшы 2 гады, каб адно было спакойна на свеце. Выходзіла, што бярэ ён нешта чуць не 80 рублёў кожны месяц. І от пачалі зайздросціць і Ганне, і Барановічу. Нават кум Барановічаў і той гаварыў раз: я чалавек не зайздросны, і нікому ніколі я не зайздросціў і зайздросціць не хачу. Якім я ўрадзіўся, такім і памру. Чужога мне не патрэбна. Каб мне адно Бог даў здароўе сваё спажыць. Але магу сказаць, што Юлік хоць і кум мне, але чалавекан от які. Не мог хіба каморнік да мяне на кватэру застацца, ці што? І ў мяне хата не горшая за яго. Ды не! Наўзахапы! Пабег, каб адно чалавека да рук прыбраць. А? І прыбраў. Лепшага зяця са свечкаю не знойдзеш. А хіба моя дачка брыдчэйшая ці горшая за яго Ганну? Праўда, гаварыў ён гэта толькі сваёй жонцы. Аднак жа назаўтра Сабастыяніха, як сталая жанчына і гаспадыня, гаварыла суседкам. Бог з імі, нашто мне ў чужыя справы ўмешвацца? Не моя гэта справа. Каму якая справа да каго? Гэты самы Янка Вашыновіч. Дык жа ён злуе на кума свайго Юліка, што той маецца аддаваць за каморніка дачку. Па-мойму, чого тут злаваць, калі сапраўды там дзяўчына як лялька, адно паглядзець на яе, яна як кветка, гэтая Юлькава Ганна. І вучоная, і прыгожая, і натуры добры, і працавітая,
Яна табе ўсё зробіць, усяго дагледзіць. У яе не будзе, як у іншай у хаце непарадкаў. Это не дзяўчына, а золата. Не то, што я што-небудзь маю проці Вашыновіча ці проці яго дачкі, яны мне аднолькавыя прыяцелі. І Вашыновіч, і Барановіч, і не люблю я ў чужыя справы ўмешвацца, бо ў чужую гаворку язык утыкаць, але далёка яшчэ той да Барановічавае Ганны. Гэта не абсудак, а праўда. Я не кажу, мае родныя, што Вашыновічава дзяўчына дрэнная ці якая-небудзь няўдалая. Не, на што гаварыць, на што вытумляць. І тая і зробіць усё, і паслушная, і ўмее ўсё, і не брыдкая. Але калі паставіць іх поплеч, дык вядома, што Ганна, ой, няма чаго і раўняць. На гэтым гаворка спынілася, але жонка Барановічавага кума назаўтра прыйшла сварыцца да Сабастыяніхі. Нашто ты гаварыла, што мая дачка нікуды не варта, што яна і няўдалая, і дурная, і нічога рабіць не ўмее, і брыдкая? Калі гэта я гаварыла? Учора? Каму? Людзям? Думаеш, я нічога не ведаю? Бо і не ведаеш? Ведаю. А ты чула, як я гаварыла? Чула? Каб ты гэтак царкоўны звон чула, каб гэтак і чула. Усе людзі чулі, як ты маю дачку бэсціла. Што табе моя дачка зрабіла, што ты яе абгаварваеш, а? Яна табе шкоды, якое нарабіла, ці што? Або я табе што прыкрае зрабіла? Чаго ты вяжешся да мяне? Людзі добрыя, апалосквае чужыя косці, ды яшчэ чаго вяжешся? Якое ты, ліха табе, святая! Я пра тваю дачку нічога кепскага не казала. А што ж, я гэта казала? А можа і ты, чэрці цябе ведаюць, чаго ты прыстала, як смала? Я да цябе не іду паднімаць у цябе ў хаце гвалт. Гадаўка ты, каб ты сваіх унукаў не аглядала. Заткні ляпу. Я цябе не чапаю. Каб цябе сарочка не чапала. От зараз як зачаплю за каўтуны з хаты. За каўтуны? Гэта ж ты, каўтунаватая, брэшаш. У мае радні ніколі каўтуна не было. Это ж пра твайго деда людзі гаварылі, што і памёр з каўтуном, каб твае ўнукі, дай Божа, абкаўтунілі. І Вашыновічыха выйшла з хаты, моцна бразнуўшы клямкаю. Сабастыяніха нейкі час лаяла Вашыновічыху, пакуль даставала з печы хлеб, а пасля пайшла да суседкі скардзіцца. Пра Алеся гаварылі менш. Можа, таму, што Алесь быў мужчына, і апроч таго не заўважаў ніколі ніякіх гаворак і забываўся на іх. Все 6 дзён да ад'езду каморніка гаворкі гэтыя даводзілі Ганну да слёз. І найцяжэйшымі былі тыя хвіліны, калі пасля ўсіх гэтых гаворак прыйшоў Алесь і застаў яе дома. Раней 2 разы ён не мог усё застаць яе. Цяпер яна была на прыгуменні, а ён убачыў яе з агародаў. Убачыўшы яго, яна засмуцілася
І вострая трывога яе павялічылася. Ганна, значыцца, ўсё скончана. Ганна маўчала. Канец усяму. Чого ж ты маўчыш? Не папракай мяне так. Нічога не скончана. Чого ты на мяне так глядзіш, Алесь? Ты паслухай. Ну што? Алесь, родненькі, ты паслухай. Ну я слухаю. Слухаю я. Яна раптам затрэслася ад моцнага плачу, прыпёршыся плячом да яблыні. Алесь стаяў, узлёгшы на нізкі плот, і глядзеў на яе. Усяго некалькі хвілін цягнулася гэта. Алесь, ну? Чаго ты такі злосны? Не злосны я. Чужы. А якім жа мне быць яшчэ? Нешта яна як бы хацела зрабіць, ці то сказаць, памкнулася падысці да Алеся. Зняла з заплаканага твару рукі. Алесь маўкліва і жорстка глядзеў на яе. Яна зноў здрыганулася ад плачу і, кінуўшы ўсё, пабегла ў двор. Алесь тут доўга не стаяў. Было яму прыкра, нядобра. Вярнуўся агародамі назад, папрабаваў узяцца дома за работу. Всё валілася з рук, тады ён адзеўся чысцей і пайшоў у ячэйку. Волька пералічвала старыя нейкія запыленыя паперкі, шывала іх суравымі ніткамі. Нікога няма яшчэ? Рана ж яшчэ. Все прыйдуць, не ведаеш. Адкуль жа я ведаю? Мусіць, усе? Чого ты такі? Які? Нейкі... Ён сеў насупроці яе, заўважыў. Нос у Волькі кароткі і прыгожы, чуць завостраны на канцы. Вочы маленькія, рыжыя, твар з дробнымі рысамі. Яна смеецца або гаворыць, відаць два рады густых зубоў, і наперадзе ўверсе аднаго зуба няма, цёмная дзірка. Чаму цябе завуць вастраносаю? У цябе не такі ўжо і востры нос. Хто это выдумаў на цябе? Чаму это табе раптам у галаву ўзбрыло? Няхай бы ты сабе зуб уставіла, а то аж прыкра. Свеціш чорнаю дзіркаю. Што гэта на цябе найшло сёння? Няхай бы ты чысцей адзявалася, клапацілася трохі больш аб сваім харастве. Ты ж не брыдкая, ты ж нават прыгожая. Каб ты адно адзелася, як мае быць. Напрыклад, рудую сукенку з такім вузенькім паясом. Спрытны гэтакі дасціпны гарнітур з вузенькім камнерыкам ніжэй шыі. Табе вельмі ішло б да тваіх чорных валос і рыжых вачэй. Слухай, Волечка, пашый сабе рудую сукенку. Што ты выдумаў? Ну, куды табе гэтая блузка па-мужчынску пашытая? Аж каўнер карак падпірае. Адзенься ты па-жаночай. А што табе? Мне? Нічога. Дык на што ты гэта клапоцішся? Я так, як сабе хочаш. Дык на што так гаварыць? А ты ўжо так і зацікавілася. От баба, пайшоў ты. Раптам Алесь адышоўся да акна, паглядзеў на дрэнна збіты з ледзьве абгаблёваных дошчак стол
і пачаў гаварыць ці то вольцы, ці то сам сабе, глядзеў адно месца паверх стола. Сам Тамаш падаў думку пра алейню. Даручым гэта яму. Няхай падумаем. А я сам возьмуся за сыраварню. Ты разам са мною. Пра малочнае таварыства. Табе сярод баб давядзецца языком папрацаваць. Праз год ці два новы перамер зямлі. Я яшчэ буду доўга жыць на свеце. Нашто новы перамер? Знойдзецца шмат, што ў калектыў пойдуць. Тут табе давядзецца языком працаваць. Тут языком мала што зробіш. Раней зробім, а тады ўжо языком. А што? Бачыў, кум, сонца. А Клемусь няхай каля капэлі свае круціцца. Я яму дзяка прыпаручыў. Няхай граюць, адна што сукін сын. П'е здорава Клемусь. Я яго адучу. Няхай выпівае патроху, калі яму так хочацца. У меры, значыць. Чаго ты? Што ты яму дазволіў выпіваць у меру? Так сабе трошкі. І Бога хвалі, і чорта не гняві. Мерачка, ніякай меркі. А павінен проста ўзяць сябе ў рукі. Волька ўздыхнула. А ён добры хлопец. Клемусь, але... Ну, пэўна, адно што маладзейшы за цябе на гадоў мусіць 8. Уй, ідзі ты, дык, брат, сёння ж пайду да Тамаша. Няхай мне план разгорне пра гэтую сваю алейню, раз ён так з ёю носіцца. Чорт яго бяры ўсё. Усё няважна. Што? Усё іншае. Іншае ўсё. Родненькая ты моя. Што гэта ты? Волечка, ведаеш ты што? Ганна мяне адцуралася. Мусіць, з каморнікам паедзем. Каб ты ведала. Я табе гаварыла. Нічога ты мне не гаварыла, і ніякія гаворкі тут ніколі нічога не зробяць. Я гэта ведаю, сам ведаю, што тут ні гаворкі, ні развага. Каму ж так ведаць, як не мне? Ты мне от тлумачыш. Нічога я табе, сястрыца, не тлумачу. Вельмі сумуеш? Не ведаю. Ці гэта сум, ці гэта толькі прыкрасць такая. Ну, здаецца, ідуць. Заўсёды позняцца, а? А на што табе раней? От хаця пагаварыў са мною. Ну, добра. Пачала збірацца ячэйка. Юлік Барановіч перагортваў падатковыя квіткі і паказаў іх вольцы. Белабароды Павал таксама рабіў на сваіх квітках адзнакі. Углядаўся ў іх, прачытваў друкаванае, а пісанага ніяк не мог расчытаць. Так і абмінаў. І нічога не разумеў, што ў квітку. Тодар мог чытаць лепш і разбіраў пісанае. Ён і тлумачыў Паўлу пра скідку, пра надбаўку. Павал адхаркаў
адмахваўся і пляваў. Волька адбірала квіткі, запісвала ў кнігу. Тамашу не было пільнай патрэбы тут, але таксама, не маючы пільнай работы дома, ён паддаваўся прывычцы даведацца ў сельсавет. Сядзеў каля акна і маўкліва цягнуў з вішнёвага папяросніка. Юлік Баранович, падцягваючы хворую нагу, падвалокся пад тамаша, пачынаючы гаморку. Або сіберны холад пачнецца, або мокра стане на дварэ. Тамаш дзьмухнуў папяроснік. Адкуль ты ведаеш? Нагу мяне зноў ламаць пачало. Чаму ж ты яе не грэеш як-небудзь, а па дварэ валочышся? Каб яна была ў цяпле, дык яна не так бы балела. Чорт жа яго ўседзіць у хаце. Жывучы трэба варушыцца, а работа, сказаць, не цяжкая, падатковыя квіткі прыйшоў выправіць. Белабароды Павал падаўся да тамаша. Чаму гэта ты ў гэтым камітэце нічога не гэтае? Раз цябе паставілі, дык ты пакуль цябе не знімуць, трэба, каб вёў дзела як мае быць, а не то што. Чаму? А што ты нядобрае угледзеў? А што ж гэта добра? Што? Чаму гэта Мікіта Базылёў мае права дарэмна мець карысць ад паўлічаных агародаў? А? Калі Паўліха памерла, дык які гэта Мікіта асэсар, што яму спадчына застаецца без дай прычыны? А табе мала свайго агароду. Мне не патрэбна чужога, але я хачу дайсці праўды. Ну то як жа, па-твойму? Няхай арэнду плаціць, невялікую, але плаціць няхай. А ты за свой агарод каму арэнду плаціш? Ён мой, спрадвеку. А гэты цяпер Мікіты Базылёвага. Чаму гэта ты распараджэнні гэтакія даеш? Ніякіх распараджэнняў я не даю. А хто гэта? Чаго ты мяне дапытваеш? А чаму гэта Матвей і вясною з камітэцкага аўса карысць меў, і цяпер яму падсунулі 2 пуды грэчкі? Гультай, не хоча рабіць, а яму ўсё пхаюць. Ну, што гэта за работа? Думаеш, я не ведаю, што Матвею грэчкі далі камітэцкае? Ніхто з гэтым не хаваецца. Або чаму гэта яшчэ нідзе нікому нічога, а ён ужо мае квіток на галлё з лесу, а? Ну на чорта гэтыя хітрыкі. Ой, тут без ніякіх хітрыкаў. Што ж, каб ён прападаў? Ты яму колькі не давай, усё будзе як вада ў рэшаце, як у тхлань. Як ты зайздросціш яму на 2 пуды грэчкі? Я не зайздрошчу. Ён цяпер па Сабастыяну мне сваяком даводзіцца. Я нават рад, што яму помач ідзе. Ой, ну то чаго ты бунтуеш? Я табе сказаў чаго? Нічога ты мне не сказаў. Хіба ў цябе вушы чым пазатыканы? І Юлік Баранович засмяяўся, зрабіў твар радасным і нявінным, як у дзіцяці, і сказаў: а от нябожчык Сымон Скуратович заўсёды хадзіў з вушыма пазатыканымі ватаю, а чуў? Ха-ха! Лепш за ўсякага таго, хто з роду вушэй нічым не затыкаў, а? А на што ён ватаю
вушы затыкаў? Холера яго ведае, дактары нейкую гэта раду давалі. Гадкі быў чалавек, каб яму калом зямля, нікому ніколі добра не зрабіў. Усё ў сваю кішэню цягнуў. Паскудны чалавек. Ой, хоць пра памёрлага і не можна так гаварыць, але скажу, я добра яго ведаў. Тамаш пусціў з рота дыму, падняў галаву і падзьмухаў у дым. Сказаў: то ты, значыцца, чалавеча, на камітэт крыўдуеш, што базылец пляцам карыстаецца, а Матвей 2 пуды грэчкі ўзяў. Павал адказаў: я не гэтае. Ой, ну ты глянь, якое ж не гэтае. Гавары мне выразна. Я не крыўджуся. Я пры свойцы застаюся. Ніхто нічога ў мяне не забраў. Чаго мне крыўдзіцца? Адно, што ўсё, все людзі гавораць. Тваім людзям, мусіць, лепш было б, каб які-небудзь Базылёў або Матвей у вас пад бокам мучыўся ўвесь век. Ніхто чужое пакуты не хоча. Ну дык чорт жа цябе разбярэ, чаго ты хочаш? Чым табе я не ўнаравіў? Я на цябе жаднае крыўды не маю. Ну дык чаго ты звягаеш, чэрці цябе ведаюць? Ну што гэта за народ халерны? Трэба ж, каб дзела варушылася. Не буду я, будзе хто іншы. А на што табе так много? Ты в сельсавеце, ты ў камітэце гэтым. Будь ласкаў, стань ты. Дык, ой, не аб гэтым ход. А аб чым жа ход? Я ні там, ні тут грошай не бяру. Пачуліся галасы. Што ты, Павал, светом брыдзіш? Што ты за чалавек? Ты выразна скажы, калі крыўду або патрэбу якую маеш, а то якраз як Вашыновіч. Гаворыць, а нічого не скажа. Чаго ты, Павал, галаву дурыш? Няўжо ж, па-твойму, бедняку прападаць трэба? Хітры ты вельмі. Ты ж сам не ведаеш, чаго ты хочаш. Чаму гэта я не ведаю? Ён то ведае, чаго ён хоча. Ну, чаго ж ён хоча? Чаго хоча, чаго хоча? Хоча, каб яго самога выбралі за камітэтчыка. Ён жа быў ужо камітэтчыкам. Калі? А як кагадзе, што слабода прыйшла. Дык гэта не такі камітэт. То быў лясны камітэт, а гэта для дапамогі бедным. Няхай сабе лясны, абы быў. І яшчэ як быў. Каму воз дроў, а сабе дык 2. Яшчэ і цяпер бярозаю ў печы паліць. Бяроза як звон. Каб ты гэтак жыў, ідзі паглядзі, чым я ў печы палю. Чаго это я пайду глядзець? Не, ты прыйдзі паглядзі. А то нічога не ведаеш, а язык так і матляецца за вушамі. Ты вазьмі сведкі, прыйдзі паглядзі. Чаго я пайду? Чаго я там не бачыў? Пайдзі да яго, паглядзі, пайдзі, як ён зранку з бабаю перакідаецца. А ты што, за правярайла гэтакі знайшоўся? Прычым тут з бабаю, а? Што ты мяне старога бэсціш, смурод ты? Хто зарагатаў, хто ўнурыўся ў каўнер, падыходзілі ўсё больш людзі.
З'явіўся Алесь, Клемусь стаяў, ціснуўшыся бокам між Юлікам Барановічам і белабародым Паўлам, і, як звычайна, варушыў каленьмі. Волька злажыла свае паперы і пайшла, і ўжо дзень пачаў братацца з вечарам. Тамаш некалькі разоў чуў скептычныя заўвагі пра алейню, пра сыраварню, пра малочнае таварыства і нават нарэшце пачуў, як Барановіч заўважыў некаму: «Фацэтны чалавек, стары падла нейкі, чорт яго ведае, у німку яму няма, а? На чорта яму гэтак старацца? У труну ўсё роўна нічога не забярэ. Ён яшчэ здаровы. Чорта ён здаровы, это адно здаецца». Гаворка ішла наводшыбе ад усіх. Тамаш выйшаў, Алесь агледзеў натоўп і запытаў: «Ну то, ці будзем за алейню сыраварню брацца, ці не? Все ж чулі пра гэта, няма тут чаго тлумачыць. На чорта яна. Жылі, добра кажа, і так. Мала што яно добра. Добрага на свеце шмат. Усяго не паробіш. Чаму не паробіш? Захацеўшы, ўсё можна. Можна? А грошы ты маеш? Гэтаксама, як і ты. Няма чаго лішне гаварыць, узяцца? Дык і зробім. Ну, але зробім. Гулу ты асмаленую зробіш. Ім што? Алесь камуніст, яму вядома, ён гаворыць той, ён гэтай, а мы павінны самі вымяркоўваць. Ну то што, калі камуніст? Раз ён камуніст, значыцца, ён на дабро дбае. А што я кажу? Я нічога не кажу. А адкуль грошай взяць? Памеркаваць трэба. Больш мы мяркуем, як робім. А па-твойму, дык найлепш не меркаваць, не рабіць? Чаму гэта не рабіць? Я гэтага не гавару. Хто не робіць, той век прападае. Тут не пра гэтую работу гаворка ідзе. А пра якую ж? Пра якую? Больш усіх крычаў белабароды Павал. Чаму на мяне ніякай увагі? Ніадкуль. Я арыштант. Я за прадналог сядзеў 4 дні, але я за савецкую ўласць. А на мяне ніхто і не гляне. Як жа на цябе глядзець? Мало што я не тады, калі гаварылі, падатак выплаціў. Але я выплаціў. Я гаспадарку сваю вяду лепш за ўсіх. Не хваліся. Я не гультаю, дык я і маю кавалак хлеба і да хлеба. Я не голодны, але я і не магнат, як іншы. Хто гэта? А? На кого это ты показываешь? На что ты спавядаешься? Кто тебя просить? Я не спавядаюся. Але я павінен же, жывучы на свеце, выказаць, што мяне рупіць. Ну, дык выказвай. Я ж выказваю. Ой, нічога ты не выказваеш. Як то нічога? Бо і нічога. Ты от гаворыш, а і сам не ведаеш, што тут ты выказаў, а чаго не выказаў. Павал раптам памякчэў. Няўжо я так няўдала гавару? Хто цябе ведае? Вот я слухаў, а не ведаю, чаго ты хочаш. Крыўда нейкая ў цябе ёсць, а якая ніяк ты выказаць не можаш. Гэта гаварыў Алесь. Павал паглядзеў на яго, паглядзеў на ўсіх, заміргаў вачыма і зноў загаварыў. Крыўда. Дзіва што крыўда.
Вы думаеце, што гэта тут тыя 4 дні, якія я адсядзеў за прадналог? Або той гусак, якога ў мяне Александр забіў, і за якога я з яго капейкі не магу сагнаць? Спагнаць, а? Не гэта, браце. Усё тут, усё. І гусак, і 4 дні, і боль у сярэдзіне, і старасць, і ўсё, што толькі ёсць і можа быць. Усё, што было з малых дзён, усе крыўды, усе сваркі, уся работа, што зносілася на плячах. Ты думаеш, это я тут за раскошы вялікае гусака дамагаюся з Александра? Што это мне на гэтага гусака сышло, ці што? Чорт яго бяры, з гусаком разам згарыць ён няхай. От што! Дык ты гавары, дядька, якая ў цябе крыўда? Усё. Дык раскажы пра гэтае ўсё. Дык я ж расказваю, гавару, што ўсё, значыцца, уплялося сюды ад самых малых дзён нараджэння. Жыў бедна, жыў, гараваў, дабра шмат бачыў? Якога там дабра? Перад начальнікам усякім шапку скідаў? Скідаў. Спіну гнуў? Гнуў. Нішчымны хлеб еў? Еў. Дык от ты, дядька, і крыўду сваю выказаў. Можна сказаць, што і выказаў. От, дык у цябе, дядька, проста злосць, што век свой ты пражыў, добра не бачачы, праўда ці не? Можа, і праўда. А яшчэ што? От часам у вочы валяюцца. Хто? От не той, то гэты. Чакай, як гэта? Ды от усяк бывае, калі я цяпер узбіўся на добрую, можна сказаць, гаспадарку, дык ужо мяне багатыром лічаць. А тут усяго таго багатства, што круглы год, як той казаў, хлеб маю і які кавалак сала. То што гэта? Я багатыр? Магнат гэта я? Ды які ты там багатыр? Мужчыны цесна абкружвалі ўзбуджанага Алеся. Алесь усё гаварыў. Дык як жа, значыцца, з малых дзён нараджэння крыўда? Аж да злосці чалавека даводзіць. Даводзіць. Значыцца, нядобра? Нядобра. Іначай трэба. Можа, яно і трэба. Пабагацець цяпер трэба. Дык яно і мінецца ўсё гэта патроху. Праўда, ці не? Я гэта і без цябе ведаю. Што ты мне гаворыш? Дык чаго ж ты крыўдуеш? А што ж? Мала я крыўды бачыў на свеце. А вот я таксама. Хіба не бачыў крыўды? Але ж я не крычу на тамаша і не злую ні на кого без дай прычыны. Бо ты малады, у цябе іншая справа. Вунь тамаш стары, а
Хаця, каб вы ўсе гэтакія былі. Што ты на старых перавучваеш? Хіба я перавучваю? І не перавучвай. Всё роўна нічога не будзе. Якім чалавек нарадзіўся, такім і памрэ. Ну, а сыны твае? Што сыны? Як яны? З табою ж, дзядзька, не ладзяць. Ці гэта яны такімі ўрадзіліся? Ці гэта што іншае? Яны ўрадзіліся такімі, якімі ім трэба было. А што не ладзяць з сабою і са мною, дык з салодкага жыцця сварыцца ні з кім чалавек не будзе, я табе гавару. Значыцца, ўсё нанова трэба. Дык яно ж усё нанова і робіцца. Значыцца, лепш? Ой, не спавядай ты мяне. Я так пытаю. Нашто ты з мяне выцягваеш? Ды мне што? Это справа ваша, маладая. А каб ты гэта, дзядзька, абмаладзіўся. Ой, Бог ведае. А яно добра было б. Табе лепш ведаць. Чаму, канешне, мне? Всякі павінен ведаць. Это як што? А ведаеш, дзядзька, у тваіх сыноў народзіцца слаўнае пакаленне, непадобнае на нас. І гэта мы ўсё стараемся, каб яно было, гэтае пакаленне. Ой, каб твае словы ды Богу ў вушы. Значыцца, добра? Белабароды Павал зноў паміргаў вачыма. У суботу пад вечар, калі заходзіла халоднае сонца, між Юркам і крываносым Мікалаем Жыгунцом адбылася гаворка. Мікалай дастаў з паліцы сыр, паскроб зверху ножом і пачаў есці. Юрка скроб моркву і храбустаў зубамі. Мікалай сказаў: «Ідзі сыра пакаштуй». Юрка каўтнуў сліну і адмовіўся: «Я не хачу». «Чаму?» «Так сабе». «Ідзі, дурны». Юрка падышоў да стала і смачна пачаў есці. Мікалай абуў новыя боты, добра нацягнуў угору халявы, дастаў з паліцы бубен. Адна бляшка на бубне была пагнутая, і ён пачаў адгінаць. Юрка запытаў: «Нашто вы бубен дасталі?» «Бубніць пайду». «Калі?» «Як змеркне». «Навучыце мяне бубніць». «Вучыся?» Юрка помаўчаў і сказаў: «Няхай яно згарыць». «Што?» «Што ботаў няма. Тата ўсё кажа, што закажа прышвы і не заказвае. От я ў панядзелак заплачу за кватэру, дык будзе і на прышвы. На гэта знойдзецца іншая дзірка. Я сам тату скажу». «Хіба скажаце? А то тату нават і не ў галаве. Я скажу». У хаце нікога не было. Кагадзе Юрка падмёў хату, трохі яшчэ пахнуў сухі пыл, але стала чысцей, прытульней. Водбліскі захаду жоўцілі зямлю і сцены. Мікалай паправіў бубен, патрос у руцэ, загрымеў па бубне вялікім пальцам, паставіўшы яго старчком, і міргнуў Юрку. Абуваючы мацерыны чаравікі, Юрка усміхнуўся. «Куды ты абуваешся?»
Пайду пагляджу, як вы бубніце. Ідзі сабе паглядзі. А дзе гэта гуляць будуць? Куды паклічуць? Па мяне павінны хлопцы зайсці. Хлопцы зайшлі яшчэ праз гадзін-дзве. Мікалай сярод іх быў як бацька. Гаварыў ціха і ўсё падкручваў свае рыжыя вусы. Юрка не пайшоў услед, а выйшаў на вуліцу і выпільнаваў, куды яны пайшлі. І сам пайшоў некалькі хвілін шчакаўшы. Тады яшчэ музыкі не было, а два музыканты падкручвалі струны на скрыпках, просячы хлопцаў не падспеўваць і даць настроіць скрыпкі. Было холадна, так, як можа быць холадна ў месячны вечар апошніх тыдняў восені. Калі і туман сядзе за ноч кроплямі вады на платы, і познія яблыкі чырвоняцца яшчэ на дрэвах. Зямля не мерзла яшчэ, была яна халоднаю, мяккаю, і пахла яна моцна і востра. Пусты сад каля сельсавета здаваўся прасторным і белым. Бялелі платы, бялелі лаўкі, паробленыя хлопцамі летам. Шумна было. Музыканты ўсё падкручвалі струны, Мікалай быў тут ціхім і нават сарамяжным мог здавацца. Вакол яго былі ўсе маладымі і вясёлымі. Зараз пачнуць граць? Запытаўся Юрка, аціраючыся каля Мікалая. От, можа б, табе дадому пайсці, адказаў Мікалай. Чаго табе тут таўчыся? Ці гэта твая кампанія? Дома бацька шукаць будзе. Я зараз пайду, адказаў Юрка, і ўшыўся ў кучу хлопцаў і дзяўчат. І нечакана знайшоў там Юзіка. Той пабліскваў вачыма і глядзеў, як Клемусь трымаў за рукі Барановічаву Ганну. Здароў, Юзік, сказаў Юрка. Хацеў падаць руку і не падаў. Здароў, чаго ты прыйшоў? А ты? Так сабе. Я так сабе. І абодва пачалі моўчкі глядзець на Клемуся і Ганну. І саромеліся глядзець адзін на аднаго. От Клемусь узяў Ганну пад руку, і пайшлі яны паволі па белым садзе. Юзік і Юрка разышліся ў розныя бакі. Мікалай пробаваў вялікім пальцам бубен і, патрасаючы яго, слухаў звон шамкоў і бляшак. Так маўчаў і глядзеў на ўсіх. Дзяўчаты хадзілі з хлопцамі, стаялі, сядзелі, хлопцы жартавалі, сваволілі. Музыканты гатовы былі граць, сядзелі з Мікалаем 3 скрыпкі. Мікалай пытаўся. Нешта ж гэтая ваша палкавая музыка не чутна нідзе. Струмант купілі, а нічога нідзе не гэтае. Якая гэта палкавая? Ну, што трубы справілі. А, гэта. Дзяк вучыць граць. Вучыць? Ну і як? Нішто сабе, толькі падла зацягвае трохі работу. Адразу сукін сын па нотах вучыць пачаў. Няхай бы раней без нотаў панавучваў, што самае патрэбнае, ну, вальца, там польку, марш. А тады ўжо можна было б і па нотах вучыцца, а то ўжо другі тыдзень на адных гамах трымае. Цярпення няма, хочацца, каб скарэй. Мала што хочацца. У нас бывала ў палку капельмайстар дык навічкоў па 2 месяцы на гамах трымаў. Але затое музыканты выходзілі, дык проста калі заграюць, дык не еў бы, не спаў бы, а слухаў. Я па
маршыраваў пад палкавую музыку. Бывала, калі грануць, або вечарам, калі, як у Могілёве стаялі, выйдуць на пляц за казармы граць, ды калі дадуць, паўгорада сыходзілася слухаць. Ты гэта, можа, там у бубен грукаў? Не, это я сам праз сябе. Давайте польку урэжам. Урэзалі польку. На пляцоўцы, выразанай улетку камсамольцамі для футбола, некалькі пар пачалі скакаць. Калі музыкантаў стаялі і сядзелі дзяўчаты і хлопцы, Юрка стаяў там жа непадалёку ад Ганны і, млеючы ад неведанага і незразумелага стуку ў галаве і грудях, пачаў пільна глядзець на яе. На яе галаву, на постасць, там, дзе сукенка была перацягнена вузенькім поясам, ніжэй пояса, дзе гусціліся тонкія фалды кароткай сукенкі. Нібыта неназнарок, непрыкметна, падышоў яшчэ бліжэй і, нічога не разумеючы, адчуваў, як кружыцца ў галаве. Кружыцца ўсё перад вачыма ад дзіўнай блізкасці Барановічавай Ганны. Было ўсё нова, незразумела, таемна, ніколі не ведана. І ён мучыўся ад жадання дакрануцца да яе сукенкі. Гінулі і туманіліся думкі. Вот Клемусь зноў узяў Ганну пад руку і павёў па садзе. Музыканты ўсё рэзалі польку. Мікалай, схіліўшы на бок галаву, грукаў бубен, то пальцам, пастаўленым старчком, то выгладжанаю палачкаю. Юрку раптам стала цяжка дыхнуць. Ён уздыхнуў і, як п'яны, адышоўся ад музыкантаў. Нехта з хлопцаў падспеваў музыкантам: «Цячэ рэчка праз мястэчка долам неглыбока». З другога боку нехта перабіў: «І як убачу Петруся, дык у бокі беруся». Полька неўзабаве сціхла, каля брамы многа галасоў заспявала. Не ведала зязюля, як у лесе жыць, не ведала маці, як дачушку збыць. Збудзеш мяне, маці, за адзін дзянёк, ажно ж не забудзеш за доўгі гадок. Будзе моя лыжачка сухая ляжаць, будуць мае сцежачкі травой зарастаць. Будешь, моя матачка, работку заступаць, а я твою месцінку дзецьмі засаджу, а я твою лыжачку слязьмі аблію, а я твае сцежкі сама протапчу, а я твою работку сама заступлю. За брамаю збіраліся слухаць, гаварылі, слухалі, самі памагалі спяваць. У садзе зноў ішла полька з нечаю прыпеўкаю. Нашы хлопцы абы вечар каля дзева круцяцца, Павал жа з Сабастыянам з-за камандзіраў вучацца. Сабастыян, стоячы каля брамы з мужчынамі, забубніў: «Урвіцелі, каб яны галовы паскручвалі хуліганты. Ой, басякі, песні складаюць, каб яны галовамі панакладалі». Хлопцы пачулі і наўмысля развялі гаворку. «Это які Сабастыян, вусаты, але вясёлы будзе камандзір, не такі вясёлы, як баявы. Ды яны абодва нішто. Павал адно бараду зголіць». Сабастыян падкруціў вусы і падаўся дадому.
Юрка заспакоіўся, адшукаў Юзікам. Падышло больш яго таварышаў. Юзік быў вясёлы, свавольны, падышоў да Мікалая і попрасіў: «Дайце, дзедзька, я пабубню трохі». Мікалай маўчаў, баючыся перарваць такт. Як скончылі граць, тады ён адказаў: «Ты не ўмееш». «Даль Бог жа ўмею. Зараз вальца будзем граць». «Я умею і вальца бубніць». Аднак Мікалай не пацешыў Юзіка, сам стаў бубніць. Юзік адышоўся і засаромеўся сваіх таварышаў, якія скублі яго за полы ватовай капоты. Пабубніў. Ну як? Добра бубніць умееш, бубнач. Каб апраўдацца і згладзіць уражанне, Юзік успомніў: «О, браткі, кудлатавага Амелькі грушы яшчэ так у садзе спеюць». «Яшчэ? Яшчэ? Я сам учора бачыў, нейкія, мусіць, бэры. Хадзем? Ну, але хадзем». І адразу ўсе пайшлі, перабеглі агароды, пералезлі цераз плот у сад, у чатырох сталі каля плота вартаваць. Двое селі на варотах у двор, Юзік і Юрка сталі ў дварэ пад вокнамі, гатовыя ў кожную хвіліну засвістаць дзеля сігналу і ўцякаць. Адзін палез на грушу і пачаў трэсці. Цвёрдыя грушы застукалі аб халодную зямлю. Трывожна было і весела. «Годзе, пакінь на заўтра. Заўтра ўсё сам абярэ. Трасі больш, калі так». Страсянуў яшчэ разы са два і пачаў соўвацца ўніз. Все гуртам шукалі ў месячным змроку на зямлі груш, пхалі ў кішэні і за пазуху. Трывога прайшла, засталася вясёлая ўзбуджанасць. Амелька кудлаты спаў недзе ў цёмнай хаце і нічога не ведаў. І гэта было нядобра. Трацілася маладзецкая ўдаласць. Тады вялікім гуртам падкраліся ціха пад вокны і, адчуваючы целам прыемны пах цвёрдых груш, хвацілі весела і без рытму. «О, кудалушы, гута грушы!» І невядома было ім, ці грозны Амелька кудлаты выскачыў за імі з хаты, ці не ўспеў. Адразу ўсе сыпанулі ўцякаць, перакідаючыся цераз весніцы, губляючыся ў шыраце белай ночы. Сабраліся зноў у садзе каля сельсавета. Мікалай курыў, трымаючы на каленях бубен. Клемусь гаварыў: «Якая гэта музыка? Што гэта за музыка, калі ніякай гармоні?» Мікалай абазваўся: «Ну, пэўна, каб сюды гармонію двухрадку. Не пра гэтую гармонію. А пра якую ж? Гармонію завецца гэта як капеля добра грае». «Ну, дык усё гэта, усе галасы, разам з званкамі там, з бубнамі, бразготкамі. Мы ж цяпер па нотах вучымся». «Дзяк вучыць. Неўзабаве граць як мае быць станем. Ну, ей-богу, Скварчэўскі ў нас капельмайстрам, а я загадчыкам капелі. А бубен у вас які? Турэцкі? Новы? Зусім новы? А талеркі пры бубне ці асобна?» «Пры бубне талерка і асобна дзве. Яшчэ званкі купім. Такое жалеза гнуткае ёсць, падзвоньваць па ім трэба. Я ведаю, у нас у полкавой музыцы ўсё это было. Адно што ці здолее Скварчэўскі быць добрым
капельмайстрам. Ён спец. Можа быць, ён у салдатах як быў, дык таксама граў. Ну, калі гэтак, дык добра. Клемусь пайшоў да дзяўчат. Юзік сеў побач з Мікалаем, Юрка пайшоў за Клемусем. Зноў бачыў Барановічаву Ганну, зноў стаў да яе блізка. З пакутнаю асалодаю адчуваў, як хвалявала яго гэтая блізкасць. Зноў глядзеў на яе галавою сукенку і яшчэ адчуваў, як рэжа левую нагу разарваны мацерын чаравік. Назаўтра такое ж самае было надвор'е. Яснае, халоднае, пахучае вятрамі і вадою асенніх рэчак. Волька ў той дзень праводзіла жаночую канферэнцыю. Узбуджаная з затуманенымі пярэстасцю постацей твараў вачыма, яна была прыгажэйшаю, як у звычайныя дні. Сход быў невялікі, і было на ім больш мужчын і хлопцаў, чым дзяўчат. Алесь прывёў на сход Макаркаву Вольку. Алесева маці, паглядаючы на Барановічыху, гаварыла: «Вот так, это гаворка адно, што баба, дык яна павінна і вучыцца, і ўсё, А вот колькі ёсць такіх, дык усяго і пакрасуецца тады, калі за бацькаваю галавою вучыцца. А пасля, калі павучыцца трохі, дык усё роўна за гаршкі бярыся. За каго б яна там замуж не пайшла, хоць сабе за якога і камісара, не то што за каморніка якога-небудзь. Бабская доля, вядома. Адно гаворка, а дзеці як пойдуць. Мужчыну ніякае ліха, што яму? Пачуўся мужчынскі голас. Няўжо ж ты хочаш, каб мужчына табе дзяцей раджаў, або пялёнкі мыў, або ў печы паліў? Волька застукала алоўкам па стале. Ціха, таварышы, хто хоча сказаць, няхай слова возьме. Калі пачнём усе зараз гаварыць, дык аднак гаворкі не сціхалі. Вядома, бабская доля горшая, усіх доля роўная. Калі мужик здароўшы, дык затое ён больш і цяжэй робіць. Няхай баба папрабуе зрабіць мужчынскую работу. Баба больш робіць. Але бяда, што яе работа нязначна так, як мужчынская, бо яна таўчэцца па хаце і каля хаты за ўсякаю драбніцаю, і за мытым, і зашытым, ўсё ёй патрэбна. Не пра гэта гаварыць трэба. Але на чорта тут гэтыя крыўды выказваць, а? Всё роўна ўсяго не выкажаш, і мала што тут парадзіш. Нічога, а от скажу, всё выкажу. Выказвай, бо і выкажу. Тут гэта, што от гаварылі пра гэтыя калектыўныя кухні? Дык яно, гаворачы, можа і добра, хто яго ведае, але трэба адно падумаць, як яно будзе выходзіць. Чаму? А таму, што хто будзе бліжэй стаяць да гэтай кухні, заўсёды лепшы кавалак сабе або сваяку дасць. Нагледачы будуць, мусіць. Добры інтэрас. Адзін будзе рабіць, а другі будзе наглядаць. Вельмі лёгкі хлеб мецьме. Не гэтак. А як?
А што ж, добра і гэта, што ў кожнай хаце кожную раніцу на чалавек, якіх 5 ці 10 варыцца, а там адзін на 100. І можа, больш будзе варыць, а рэшта займацца нават гэтым не будуць. Ну, але выдзеляць табе там як галоднаму сабаку. Карысць вялікая, што цяпер табе ніхто не выдзяляе. Не, гэтак не будзе. От выдумляюць, а? Вядома, што лепш будзе. Ніхто нікому падкідаць горшага кавалка не будзе, бо тады гэта як бы адна сям'я будзе. А як жа зрабіць гэта? Як рабіць? На калектыўную гаспадарку перайсці. Узяць от хатам 10, ды злучыць разам в адно ўсю гаспадарку. Адзін будзе рабіць адно, другі другое, і спорна будзе, і плодна, як той казаў. Ага, это значыцца побаку ўсё, што нажывалася за век. Адцурайся ўсяго. Ну дык можаш сабе не адцурвацца, а гібець сабе пры сваім, сваёю нішчымніцаю душыцца. То гэта ж і з зямлёю нанова. Вся музыка пачнецца нанова. От табе і на. Што? Мералі, а гэта нанова пачынай. Ну, але найлепш. Дык сядзі на печы ўвесь век, не варушыся, тады само табе ў руки прыйдзе. Прыйдзе, не прыйдзе, а добра, кажа, сядзі руки склаўшы, дык затое спакойна будзе. Душа на месцы будзе. Ой! Волька ўтамілася до конца сходу. Балела ёй галава, хацелася ісці па дварэ ў вострым паветры. Ад пярэстасці твараў, гаворак, галасоў всё мітусілася ў вачах. І ўжо, як чыталі рэзалюцыі, адчула Волька, як хочацца ёй, каб хутчэй было прачытана яна. Было і накурана ў вялікім школьным пакою. Мужчыны ўваходзілі, выходзілі. Волька сядзела адна за сталом, як усе разышліся. Павольна вечар агортваў зямлю. Чарнявы Петрык пайшоў з макаркаваю Волькаю, а Лесь падышоў да стала. Не варта было так зацягваць сходу. Чаму? Трэба прывучыць жанчын да сходаў, а так дык утамляюцца, неахвотна пасля хадзіць будуць. А кожная кідае хату, спяшае хутчэй дадому. Не трэба лішне зацягваць. Яны самі зацягнулі. Ды нічога, я сама вельмі ўтамілася, галава кружыцца. Пасядзім. Заўтра ячэйка будзе? Будзе. Давай пройдзем па дварэ. Пройдзем, паспацыруем? Давай. Белы вечар быў цяплейшы за ўчарашні. Вуліца жыла гаворкамі, песнямі. Абзывалася скрыпка. Прайшлі вуліцу і назад. Кончыліся канцавыя хаты, прысады чарнелі голымі бярозамі. Як жывеш, Алесь? Нічога. Здавалася, ім няма пра што гаварыць, ішлі моўчкі. А ты як, Волька? Жыву. І я жыву. Як у тебе з Ганнаю? Ты ж ведаеш. Таксама. Мусіць жа. Каморнік жа паехаў. Ну то што? А яна тут? Дома? Дома.
Ну што з гэтага? Ты ўжо забыўся яе? Не забыўся. Ты выбачай, братка, я вельмі рад гаварыць пра гэта з табою. Толькі з табою. Ты, калі нудзіш па ёй, ідзі да яе. Той паехаў, а з дзяўчынай часамі гэта бывае. Часта гэта бывае ў яе гадах. Не, я да яе не пайду. Я не хачу навязвацца ёй. Не навязвайся, а дамагайся. Храбры рыцар, значыцца. Ты не ведаеш дзявочыя душы. Там і ведаць няма чаго. Сілком лезці ёй вочы я не буду. Яна сама, думаеш, да цябе прыйдзе? Я не думаю, што яна прыйдзе, яна таксама мучыцца. Я не падыходзіў блізка да яе, калі апошні раз гаварыў з ёю. Яна папробавала гаварыць са мною і з плачам уцякла ад мяне. З плачам уцякла? Я з тае хвіліны рашыў не ісці больш. Што гэта будзе за жыццё, калі яна будзе жыць са мною, а думаць пра таго? Яна ж яго, можа, і не ведае добра. Можа, як уведае, дык не будзе думаць пра яго? Можа. Далей ішлі моўчкі, маўчала ўсё вакол іх, вярнуліся назад, ішлі галоснаю вячэрняю вуліцаю. Можа, зойдзем да мяне, сказала Волька. Зойдзем. Падняліся на высокі скрыпучы ганак, нячутна адчыніла Волька дзверы, вокны малога пакоя выходзілі на кірмашовы пляц, яна доўга чыркала запалкамі, стоячы перад акном. Дай я запалю. Алесь адчуў у сваіх руках яе холодныя пальцы, што перадавалі яму запалкі. Чорны абрыс яе постаці варушыўся на фоне акна. На, запалі. Якія ў цябе рукі холодныя, сэрца затое гарачае. Не відаць нешта. А як жа ты хочаш, каб было відаць? Я, ведаеш, Волька, жаніцца буду. Як ты думаеш? Запаліў. Што ты хацеў сказаць? Не, нічога. Не, што хацеў сказаць? Якое у цябе там сэрца гарачае? А ты не ведаеш? У святле лямпы яна хітра па-жаночы усміхнулася. Алесь сеў на палатанае фанераю крэсла. Пахла ў пакойчыку вымытаю падлогаю. Я... Вот што. Што? Я, ведаеш, Волька, жаніцца буду. Як ты думаеш, што ж я тут, братка, могу табе думаць? Як знаеш, каго ж ты браць будзеш? Знойдзецца хто-небудзь. Можаш і Ганну яшчэ ўзяць. Думаеш, яна да цябе не вернецца? Сілком жа браць не буду. Нашто сілком? Пра гэта ніхто не гаворыць. Хіба можна сілком? Зноў маўчалі. Одно так і жывеш. Або ты не ведаеш. Дрэнна аднэй. Нічога. На тое лета вучыцца пайду. Не пусцім на тое лета.
Работнікі патрэбны. Праз гады 2. Тады адправім, куды сабе зажадаеш. Няўжо добра, каб у ячэйцы былі работнікі-невукі? Нядобра. Але іначай нічога не зробіш. Дык гэта ты, напэўна, кажаш, не пусціце? Не. Пусціце. Не пусцім. Алесь! Яна крыкнула і падперла кулакамі бараду. Так і стаяла некалькі хвілін пасярод пакоя. Вочы яе калолі яго. Губы моцна сціснуліся. Чаго ты крычыш, Волька? Яна зноў крыкнула: «Алесь!» І раптам здзівіла яго. Падышла да стала, узлягла на яго локцямі і заплакала. Чаго ты? Нічога ты не разумееш. Што? Дзеравяны ты, каменны. Чаго ты плачаш? Ну, не пусціце вучыцца? Не пускайце, толькі нашто ўсё так гаварыць заўсёды? Можа, мне зусім і не хочацца ехаць нікуды вучыцца. Можа, я пагаварыць аб чым такім з табой хацела. Утамілася я. Раніцой устаю, спаць мне заўсёды хочацца. Ты ведаеш, якая я ўтомленая? У цябе што? Ты прыйдзеш, сход ячэйкі правядзеш сход гаспадароў, пасля паедзеш, паарэж на поле. Ты мужчына, ты здаровы. Не, гэтак не тое. Адпачыць мне хочацца. Бяры в отпуск, едь да сваіх, у сваю вёску, а не дык чакай вясны, ў дом адпачынку пашлём. Яна маўчала, села за сталом, сядзела, падпёршы твар кулакамі. За тонкаю дашчанаю сцяною ў гаспадара кватэры рыжага Хоні цікаў будзільнік. Плакала дзіця. Волька моўчкі адарвалася ад стала, зашмаргнула паркалёвыя фіранкі на вокнах, зноў стала на ранейшае месца каля стала. Пачакай, сястрыца, вясны, тады доўгі отпуск возьмеш. Цяпер яна усміхнулася. Дурная я. Плачу неведама чаго, расклеілася. Знемаглася я, сам бачыш. Ах, ты ліха яго вяры. Нічога. Не думай, што я такая вельмі далікатная, кволая. Колькі часу цяпер? Нічога, ты заспакойся. Грошай у тебе хапае на пражыццё? Пакуль што хапае. Ведаеш, ты куды пойдзеш ад мяне? Дадому. Ідзі да Ганны. Ты ж сумуеш па ёй. Ён помаўчаў і сказаў: сумую. Мне думаецца, што яна ўжо забыла пра каморніка. Ласкі яе мне не трэба. Ласкі? Ніколі. Ніколі нічые ласкі не трэба. Але тут хіба ж гэта ласка можа быць? Я сам не ведаю, што ты гаворыш. Калі яна заплакала перада мною, я да яе не пайду. Наадварот, пайдзі, калі яна заплакала, прыгалуб. Не будзем больш пра гэта. Можа, яно як аформіцца. Сядзелі моўчкі, яна была
поплеч з ім. Ты каго кахаеш, Волька? Я ж табе неяк гаварыла. Зноў помаўчалі. Ціха як. Ненадоўга гэта. У гаспадара за сцяною дзіця заўсёды мне спаць не дае. Трэба дзе кватэру змяніць. Але заўважыў, валасы ў Волькі прыгожа кучаравіліся над шыяй. Ты завіваеш валасы? Ніколі. Чаму ж яны? Гэта так? Раскідаліся? Ён узяў яе за руку. Пачакай, я валасы папраўлю. Няхай будуць так. Сціснуў яе руку. Яна адказала яму гэтым жа. Сеў да яе бліжэй, бачыў і адчуваў, як зачырванеўся, загарэўся яе твар. Раптам стала яму радасна і добра. Прыціснуўся лбом да яе галавы. Яе валасы казыталі яму вочы. Маўчалі абодва, слухалі, чакалі, сядзелі так блізка прыціснуўшыся. Добра як, сказала яна. Добра, ціха. Волечка, ну, чаго ты? Ціха. Нічога не гавары. Абхапіў яе рукамі. Адчуваў, як гараць яе шчокі. Пацалаваў твар. Цалаваў у вочы, у губы. Яна спачатку павісла на яго. Пасля моцнымі рукамі абхапіла яго за шыю, не адрываючыся ад яго. Родненькая. Яшчэ была цішыня. Я патушу агонь. Не, любенькі, чаму? Яна ціснула яго да сябе, абхапіўшы рукамі яго шыю, дыхала цяжка, гарэла тварам. Ён схапіў яе на рукі, падняў, за сцяною заплакала дзіця. Плакала доўга ўвесь час. Лямпа гарэла цьмяна, яны нічога не памяталі, не ведалі, апроч гэтай сваёй вострай блізкасці. Пасля, як зноў села яна, папраўляючы валасы і сукенку, ён пацалаваў яе ў галаву, пагладзіў валасы. Волечка. Яна ўсё падбірала пад грэбень валасы. Ціха было вакол. І слаўна было яму дваіх у гэтай цішыні. Вецер зганяў пакурчаныя лісткі з дрэваў, чорныя апошнія, дзьмуў сіверам з сініх палёў. На картапляніку ў зацішку маўчалі сабакі, коні пасталі на сена. Пад вечар Юзік вучыўся калоць дровы. Юрка стаяў каля яго, залажыўшы рукі ў кішэні. Дай я попробую. Ты не умееш. Лепш яшчэ за цябе. Я дома заўсёды калю. Пачакай, як захвочуся. Чаму ты тупіцаю колеш? Бо тата не дае вострыя сякеры. Кажа, што я яшчэ калена рассяку сабе.
Вельмі ж баязлівы нешта твой тата, думае, што ты гэтакі няўдалы. Не, ён не думае. Ой, утаміўся. Ты урокі ўжо вывучыў? Не, і я не. Буду вечарам. Вельмі ж гэтая матэматыка, каб яна згарэла. Гадасць нейкая, цяжка вельмі. А мне задачы дык нічога. Ой, нічога. А ўчора дык і не рашыў, як настаўнік пад дошку выклікаў. Чаму гэта не рашыў? Бо і не. А от я рашыў. Гэта адно, што крэйда брыдкая, дык напісалася было нядобра. Прачытаць цяжка было, дык я і не адказаў добра. Юзік кінуў тупіцу пад паветку і заспяваў. Юрка падсвісту. Ой, у полі, карчомка стаяла. Пасля ўдвух разам. Трай-рай-рататай, карчомка стаяла. Пасля зноў Юрка падсвістваў Юзіку. А у той карчомцы пілі два уланы. Юзік, што это за уланы? Салдаты гэтакія. А, салдаты? Ведаеш што? Ну што? Мусіць, наш конь зараз здохне. Чаму? Бо ўжо зусім нічога не есць. Адно ўсё галавой аб жолаб трэцца. Чого ж ён трэцца? Я не ведаю, мусіць, гэта яму свярбіць, ці што? У яго ўжо зубоў, мусіць, няма. Няма, паз'ядаў. Хадзем паглядзім вашага коня. Хадзем. Сівер шумеў у дварэ саломаю, кудлачыў шэрсць на рыжым сабаку. Это, Юрка, ваш сабака? Наш. Дзе ж вы дасталі? Гэта я яго з-пад разніцы прывабіў. Тата раней крычаў, а цяпер не. Я яго картопляю падкормліваю трохі, а рэшту ён сам жывіцца. Выдумаў. Дзе ён табе тут вельмі пажывіцца? Чаму не? Сабака заўсёды знойдзе чым пажывіцца. Гэта ж ганчак. Ты паглядзі адно, якія ў яго ногі. Бачыш, які зад у яго? З гладкаю шэрсцю тонкі, бо худы дык і тонкі. От паглядзіш, як я яго адкармлю. У хляве конь глядзеў у жолаб. Стаяў і не варушыўся. Адно паварушыў вухам і прыгнуў яго ў той бок, дзе заскрыпелі дзверы. Што вы тут робіце? Сказаў крываносы Мікалай, выходзячы з агароду. На плячы ён трымаў лапату. Нічога. Глядзімо, ці конь есць. Дзе ён табе будзе есці? Я казаў бацьку. На шкуру трэба прадаць. А то ён заваліць хлеў, тады адно клопату вывалакавай яго. А гэта сам яшчэ зойдзе. Зачынілі хлеў, стаялі ўсе ўтрох у двары пад ігрушаю. Дзічка, сказаў Мікалай, задзіраючы галаву на грушу. Яна лепш нават за фунтоўку або сапяжанку, сказаў Юрка. Ей-богу ж, праўда. Я, можа, з 10 рэшатаў дзічак у сене нагнаіў. Ужо можна есці. Мікалай цыкнуў праз зубы слінаю, папаў якраз на свой левы бот. Падняў нагу, падкурчыў, выцер аб халяву правага бока і пайшоў да сянец, ківаючыся з нагі на нагу, паварушваючы плячыма. Па вуліцы ішоў Алесь. Мікалай гукнуў: «Алесь, курыць маеш?» Алесь падышоў да варот, Мікалай падаўся туды. «Дзе ты быў з рыдлёўкаю?» «От хадзіў, шулы у кхоні укопваў, вароты ад вуліцы ставіць». «Нішто зарабляеш?» «О, так сабе, чорт яго, чаго ты?» «Ай, нядобра неяк, от усё, здаецца, ішоў бы некуды, а куды?» «Дык чорт яго ведае,
Нешта не сядзіцца мне на адным месцы. Куды ж табе ісці? Ды так-то нікуды. Не то, што мне трэба куды, а так, цягне. Это значыць добра там, дзе нас няма. Не тое. А што? От так сабе. Што ж, ні да чаго я не прывязан тут. Нікога сказаць і роднага няма. Каб гэта дзе будоўлю якую вялікую разузнаў, дык адразу туды падаўся б. Каб дзе вялікая работа адкрылася. Дык тут бы доўга не сядзеў бы. Унь, як мы на ўсе масты пасля вайны рабілі. Пасля палякаў. Дык я там цалюткае лета, восень, і нават пачатак зімы перабыў. Тады неяк і жылося іначай. Сказаць, чаго тут мне лішне ліпець на адным месцы? Ты, значыцца, намерыў падацца куды іначай ад нас. Ці як гэта? Не то, што намерыў, але ўсё нешта рупіць мне. Здаецца, што не там я знаходжуся, дзе мне належыць быць. А ты ж як? Жаніцца будзеш? Алесь успомніў сваю ранейшую гаворку з ім і сказаў: буду. Скора? Як скора? Пэўна, што не сягоння. Ей-богу, ты, Алесь, не адцёгвай. Я табе тады гаварыў і цяпер скажу, што табе самая пара. Ты ж жывеш, можна сказаць. Ты на сваім месцы. Ты займаешся тым, што табе трэба. Алесю не хацелася гаварыць пра гэта, і ён папробаваў пажартаваць. Ну, а ты ж сам? Я? Я брадзяга. Куды там мне? І зямлі ніколі браць не думаеш? А што я з ёю рабіць буду? Наўрад ці я тут прабуду больш як да вясны. Куды-небудзь вялікіх работ шукаць пайду. Будоўлі дзе якое. Ну, а там? Таксама і там. Всё як бы да часу, не да часу, а адна галава не бядна. Чуў прыказку? Ну, а як жа ты так? Без бабы. Што там? Жывучы, ўсё бывае. Для жывога чалавека усё усюды. І цыкнуў праз зубы слінаю на халодную зямлю. Толькі і бачылі Ганну ў той вечар у садзе на гулянцы. Перад гэтым некалькі дзён зусім яе нідзе не відаць было. Таксама і пасля таго вечара. Клемусь увесь той вечар не адыходзіў ад яе і цягнуў усё яе скакаць польку. Яна ўсё адмаўлялася, нарэшце не выбыла да канца і сказала Клемусі, што зусім пойдзе дадому. Дык я правяду цябе? Правядзі. Клемусь пад руку павёў яе дадому, пастаяў на змрочнай вуліцы з ёю напроці яе хаты, трымаючы яе за руку вышэй локцем. Я чуў, што ты замуж ідзеш. Ідзі ты, ад каго ты чуў? Гавораць, плешчуць языкамі, мусіць, няма чаго рабіць людзям. Нікаму дзела да каго, хто ідзе замуж, хто не ідзе. Усіх апалошчуць. Дык гэта ж не я выдумаў. Я ж на цябе нічога. Клемусю не хацелася развітвацца з ёю. Давай
паходзім па вуліцы. Не, я пойду. Чаму? І яшчэ ж рано, ну, паходзім. Мне трэба ісці. Ён сціснуў яе пальцамі над локцем, пробуючы ісці. Клемуська, пусці. Ну, якая ты упартая. Сам упарты. Ды на каго складае. Клемусь нехаця развітаўся з ёю, сціснуўшы яе ўсю рукамі сваімі. Яна вырвалася ад яго і пабегла ў двор. Клемусь вярнуўся назад у сад. З таго вечара яна зноў нідзе не паказвалася. Днём суседзі бачылі яе, як упраўлялася яна ў дварэ на прыгуменні, а вечарам сядзела яна дома, і сумная, і поўная трывожнага чакання. Раз вечарам здалося ёй, што пазнае яна ў дварэ крокі і стук алесевых ботаў. Яна ўстрывожылася, не ведаючы, што гаварыць яму, як трымацца перад ім, гатовая моцна заплакаць, і паспакайнела, калі з сянец увайшоў Вашыновіч. Сядзела у цёмнай хаце і слухала, як у кухні бацькаў кум Вашыновіч гаварыў з бацькам. Учора Хоня прыехаў з горада і гаварыў, што бачыў там каморніка. Па вуліцы ішоў, кажа, выфранчаны, з жоўтаю палачкаю. Пазнаў, кажа, яго, сам скланіўся і дзень добры даў. Пачуўся голас мацеры. Далікатны чалавек, вучоны, разумны. Бацька запытаў, а чаго гэта Хоня быў у горадзе? Мала чаго, балагол бывае. Вазіў некага ці нешта. Кум, не спяшаючы, закурыў, помаўчаў і хітра запытаў: можа, што пісаў вам? Хто? Каморнік. Не. Можа, Ганне што пісаў? Бацька памкнуўся быў сказаць не, але аб нечым здагадаўся. Хітра паглядзеў на хітрага кума і адказаў: а хто яго ведае? Каб ёй і напісаў што, дык яна ж усё роўна не пакажа. Кум ядавіта усміхнуўся і сказаў толькі адно слово: ага. І пачаў з бацькам гаварыць пра цану на конскія хвасты. Тады Ганне стала горна і нядобра. Злосць з'явілася і на бацьку за ўсю яго гэтую палітыку, і на мацеру, і на хітрага дзядзьку бацькавага кума за яго гэтую недобрую гаворку. Яна глянула ў акно. Цёмны пусты быў вечар. Яна апранула ватовую братаву кароткую капоту і пайшла на двор. Зямля была цяплейшаю, як усе тыя дні, і ў цемені здавалася мякка, як пасля цёплага дажджу. Пастаяла на вуліцы, пачула музыку, пайшла ў той бок, музыка была ўсё ў тым жа садзе, дзе быў сельсавет. Увайшла ў сад, шумна было, людзей было шмат, акно сельсавецкага пакоя было адчынена. Накурана ў пакоі было вельмі, і дым выплываў праз акно. З надворку ў акно навісла куча хлопцаў, дзяўчаты сядзелі на лаўках, всярэдзіне было цесна і таксама шумна, хлопцы сядзелі на сталах, на лаўках, на крэслах, сядзелі цесна, глядзелі на расстаўленыя перад імі ноты. Дзяк Скварчэўскі стаяў перад імі, тоўстым жаўтаватым фрэнчы, кусаючы ніжнюю губу.
У руках трымаў белую тонкую кагадзе, выструганую ім самім з жаўтаватага дзерава палачку. Выгляд у яго быў вясёлы, вочы смяяліся, зубы кусалі ўсё ніжнюю губу. От ён пастукаў аб стол сваёю палачкай, выцягнуў яе перад сабою, раўналежна з ёю выцягнуў і левую руку, узварухнуў леваю рукою, адкінуў бок правую руку з палачкаю і нават паціснуў плячом, скрывіўшы на левы бок увесь твар свой. Грунулі мядзяныя зыкі, і ў наступны момант звыклым ужо рухам рук зноў сцішыў Скварчэўскі ўсю капэлю. Габой, габой, у такт пападаць трэба, флейты, смялей, і зноў махнуў палачкаю. Цяпер хвілін 10 грымела капэля. Скварчэўскі, сочачы і вушыма і вачыма за ўсім, толькі ледзьве паварушваў рукамі, крывячы часта твар у бок флейты. Клемусь баязліва глядзеў на яго, палохаючыся кожны раз, калі здаралася дзьмухнуць у трубу не ў такт. «Не курыце, грамадзяне!» — папрасіў Скварчэўскі, скончыўшы. «Окно адчынена, выцягне. Хто хоча курыць, можа на двор выйсці». Рыжы Хоня, стоячы каля дзвярэй, пацягнуў з кулака і схаваў у пальцах папяросу. «Грамадзянін Хоня Залманович, я прашу не курыць. Не, я ўжо скончыў». Вакол зарагаталі. Хоня Залманович музыку любіць. Хоня і сам добры музыкант. З яго лепшы курэц, як музыкант. Падаўшыся ў дзверы, Хоня моцным шэптам растлумачыў усім, хто стаяў каля яго. «Гэта я нёс збанок гуркоў ад сястры з расолам. Іду, чую, граюць. Каму гэта няма ахвоты музыкі паслухаць? Ого!» Ён перамяніў у руках з левай рукі ў правую збанок з гуркамі і падаўся на ганак. Скварчэўскі сказаў хлопцам: «Будьце гатовы!» і разлажыў перад імі новыя ноты. От ён зноў пастукаў палачкаю аб стол, от зноў упіліся ў яго вачыма хлопцы, зноў махнуў ён рукою і кінулася ў свет грымучая весялосць. «От бо прыждалі!» — сказаў Хоня, стоячы на ганку. «Дзякуй Богу! Прыждалі свае музыкі!» Нехта адказаў яму: «Гэта ў іх апошняя рэпетыцыя». «А тады што? А тады, як мае быць, граць будуць». У садзе было шумна, цёмны вечар чула думаў, прыпаўшы да зямлі. Ветру не было, і раставаў лёгкі холад. Ганна стаяла ў садзе адна, ні пад кога не падыходзячы. Каля яе шатнуўся Юрка. «Чаго ты, Ганна, стаіш адна?» «Так сабе». Юрка пабег туды, дзе было цясней і весялей. Ганна адышлася да варот, узлегла на нізкі жардзяны плот, глядзела на пустую вуліцу чорнымі платамі і голымі дрэвамі. Музыка ўсё бегла шырокімі хвалямі ў свет. Магутныя языкі ўскідаліся, беглі в абнімку, рассыпаліся незлічонасцю звонкіх кропель вады, в адзін момант зноў гусціліся у неабдымную хвалю і беглі. І здавалася, што
Не сутулаваты гэта Скварчэўскі махае там рукою, і не тыя ж самыя хлопцы твораць там гэтую вялікасць. Сум, журба, захапленне вырасталі ў душы дзяўчыны. Цвілі ружы у дзяўчыніным сэрцы, чарнелі і вялі іх пялёсткі, і зноў змяняліся і ружавелі. Маладосць і каханне поўнілі дзяўчыну, і цяжкасці чалавечых бур паведамлялі ўжо яе аб нязведанай глыбіні свету. У радасцях і пакутах пазнавалася гэта. От я ўжо некалькі дзён клопачуся пра ўсё гэта. Знайшоў ужо кватэру. Весёленькая кватэра, вокнамі на рэчку. Толькі што над самым домам кожную раніцу ў манастырскай царкве па паўгадзіны звон б'юць, паспаць не даюць. І ход асобны з кватэры. Замкнуў ключ у кішэню і пайшоў. Так што ты ведай адно. Дзён праз 5 чакай мяне. Прызнацца, мне самому не хочацца ехаць. Вся вуліца выбежыць глядзець, як мы ад'язджаем. Я думаў раней даць тэлеграму, каб ты выязджала. Але я ведаю, што не прыехаць не можна. Па-першае, у хаце ў вас будуць непрыемнасці, як гэта дачка ідзе замуж і маладога няма, сама да яго едзе. Па-другое, можа нават цябе зусім з дому і не пусцілі б так. Дык я прыступіў да працы ў зямельным аддзеле і адначасна падаў заяву, каб далі мне на 2 сутак в отпуск. Дык праз дзён 5 чакай мяне і сама рыхтуйся да выезду. Калі буду выязджаць, паведамлю тэлеграмай. Учора заходзіў да мяне Паўлік Кулікоўскі, той самы, з якім ты, таксама як і са мною некалі бачылася ў горадзе некалькі разоў. Той, пра якога мы ўспаміналі раз, калі я жыў у вас. Ён гэтым летам ажаніўся. Прывёз жонку з Мінску. Мінчанка яна і родам, прыгожая, але мне не падабаецца. Дык і яна там служыла недзе, а тут не дае яму супакою. Не хочаш жыць тут? Што это, кажа, за горад? Всяго якіх-небудзь 20 вуліц, і тыя амаль усе дзеравяныя. Грызе яго, каб стараўся перавесціся ў Мінск. А я яшчэ больш цябе кахаю. Калі само напрошваецца параўнанне цябе з іншымі. Я памятаю, як ты муку сеяла, і якая ты была ў тую хвіліну, калі я падышоў да цябе. Ты ўвесь час стаіш у мяне ў вачах. Я ўсё думаю пра цябе. Як у якім тумане. З тых дзён, калі выехаў ад вас, не магу ніяк сабраць думак, каб стала засесці за работу. Калі ты прыедзеш, тады пачну працаваць над сваёй дыпломкай. Цяпер пасля зямельнага аддзела спацырую каля свае кватэры па беразе рэчкі. На другім беразе стукае і шуміць новая электрастанцыя. Тут жа бераг пусты і вада холодная. Сіняя вада і глыбокая. І я рад, што ў гэтым акруговым горадзе займуся зараз дыпломкаю. І ты
будзеш пры мне. Я ўжо нагледзеў табе падарунак, а куплю тады, калі прыедзеш. А што? Не скажу. Няхай гэта будзе табе сюрпрызам. Паўлік Кулікоўскі часта да мяне заходзіць, асабліва цяпер пачаў, калі ў яго вельмі далёка зайшлі непаразуменні з жонкаю. Прыходзіць і гаворыць аб чарговых справах нашага акруговага зямельнага аддзела. Раней дык ён мог гаварыць аб усім, чытаў шмат, любіў музыку, а гэта высах неяк, і ўсё як бы куды спяшае. Да чаго можа дайсці ў чалавека, а? Што значыць павязе ў жыцці? Заўсёды гаворыць ён мне, калі мы пачном аб гэтым гаварыць. От я, кажа, разлучуся з жонкаю на вясну, тады мне і павязе. Поеду, кажа, куды-небудзь на вялікую практыку, займуся вялікаю работаю. Невядома, як гэта ўсё будзе. Пабачым. Дык чакай ад мяне тэлеграмы і збірайся. Я тады нічога з вашымі пра гэта ўсё не пагаварыў. І ты, мусіць, сама нічога не казала ім. Ведаю я цябе. Дык ты як-небудзь скажы. Так, каб лішне доўгіх гаворак і разваг не было. Калі на тое пайшло, пачытай ім гэты ліст. Абы ўсё зрабілася без усялякіх там замінак, зацягванняў, каб ніякіх цырымоній не было. Мусіць, табе давядзецца яшчэ вытрымаць націск наконт шлюбу ў царкве. Трымайся і чакай мяне. Я цябе кахаю вельмі моцна. Чакаю цябе. І ты чакай мяне. 12 лістапада, Андрэй. Ганна дачытала ліст, заплюшчыла вочы, прыціснула ліст да лба. Як гэта зноў усе зараз жа ўсё ўведалі. І якім гэта чынам маглі дазнацца, што было напісана ў гэтым лісце, калі Ганна толькі пачытала яго аднаму бацьку, а тады ў хаце нікога не было. І не чытала нават усяго, а толькі ўрыўкі. А Юлік Барановіч, хіба калі каму што гаворыць пра свае сямейныя справы? Перш за ўсё, Сабастыяніха пачала шкадаваць, што гэтакая прыгожая і здольная дзяўчына гэтак не па-людску замуж ідзе. Каморнік нават не хоча, каб адбылася хоць якая-небудзь вясельная вечэра або абед з усімі сваякамі і сваячкамі, не гаворачы ўжо аб шлюбе ў царкве, што каморнік стараецца толькі як выхваціць Ганну з дому, каб яна больш сюды нават ніколі і не глянула, каб адцуралася бацькоў, братоў, усіх родных, каб выраклася Бога. І ўсё за тым, што ненавідзіць чамусьці каморнік самога Юліка Барановіча. О, гэта дык зяць! Яшчэ вядома было Сабастыянісе, што каморнік пісаў Ганне ў тым лісце, каб яна нічога з дому не брала. Барані Божа, каб нічога. Нават калі маці будзе даваць падушкі, дык каб узяла адну, не больш. Бо, кажа ён, што ў яго для Ганны знойдуцца і падушкі, ўсё іншае, чаго нават дома ў свайго бацькі яна і не сніла. І што ён яе будзе на руках насіць, што яна будзе за ім панаваць, што ён не дазволіць на яе ветру павеяць.
Але ўсё гэта будзе толькі ў першыя часы. А пасля раптам мінецца гэтае Ганніна панаванне. Бо цяперашнія шлюбы не моцныя, бо каханне адно не трымае, надоўга не звязвае людзей. Патрэбен Бог і сумленне, закон патрэбен. Тады хоць і апрыкраюць адно аднаму, хоць і цяжка жыць разам, хоць і ненавідзяць адно аднаго, жывуць, трымаюцца. І такім чынам трымаюць сям'ю, выхоўваюць дзяцей, якія ведаюць, што трэба жыць часам з квасам, парою з вадою. Ну, што гэтага ніколі ў жыцці не мінеш, адно трэба быць добрым і літасцівым усюды і заўсёды. Пасля ж, як пасівее галава, тады спакойна ўжо будзе дажывацца век, бо за доўгія гады прывыкнецца, перажывецца. Всё будзе добра, спакойна і ціха. Каморнік жа думае і жыве іначай. І ніколі Ганна не знойдзе з ім свайго шчасця. Ён так выразна напісаў Ганне, так і напісаў. І адкуль гэта Себастыяніха магла дазнацца пра ўсё гэта? Барановічаў кум Вашыновіч гаварыў дома жонцы. Я не зайздрошчу, я кажу. Няхай тымчасове здаровы жывуць, я такі чалавек. Але не магу не сказаць, што нешта гэта робіцца не так, як трэба. Калі ты хочаш быць зяцем, дык ці гэта гэтак робіцца? Ён жа нават з бацькам ні разу як з чалавекам не пагаварыў. Не пагаварыў тымчасове, ні разу як мае быць. Што гэта? Бацька не такі чалавек, якога яму трэба, ці што? А? Яна ж гэта сама пра ўсё і гаварыла з бацькам. А ён хоць бы слова сказаў. Але яна таксама. От бо маладыя цяпер якія, а? Я ж кажу, няхай здаровы жывуць, разжываюцца, я не зайздрошчу. Няхай мяне Бог крые, у мяне нават тымчасове і ў думках нічога гэтага няма. Не такі я, дзякуй Богу, чалавек. Табе яна ўпадабалася, то ты бяры яе сабе на здароўе, але будь ты чалавекам. Ты ведаеш, што ён напісаў ёй? Чула, адказала жонка. А дзе ты чула? Себастыяніха гаварыла. Ой, это што табе Себастыяніха гаварыла, дык гэта плюнь ты на гэта. Ой, мала табе там баба якая нагаворыць. Бабы заўсёды языкамі любяць трапаць. Мала што там Себастыяніха нейкая гаварыла. Я і сам без яе, без ніякае там Себастыяніхі ведаю, што Юлік павінен тут паставіць на сваім. І ніякіх тут бабскіх плётак мне не патрэбна. Себастыяніха гаварыла праўду. Якую? Што так, па-сабачаму, аддаваць дачку замуж нельга, бо ўсё роўна ненадоўга гэтая музыка. А гэта як Бог дасць. Вельмі вы ведаеце, бабы. Тут можа ненадоўга, а можа і якраз надоўга, хто ведае. Тут не ў гэтым уся музыка, а ў тым, што Юлік павінен быць цвярдзейшым і зрабіць усё, як мае быць, каб не рабілася ўсё на смех людскі. Мне ніякага дела да гэтага няма.
Але калі з гаворкі прыйшлося, дык я скажу гэта самому Юліку в вочы, я яму тымчасове ды не зайздрошчу і нічога дрэннага яму не жадаю. Бог з імі, няхай ім Бог памагае. Мне што, я тымчасове такі чалавек. І доўга ён яшчэ гаварыў аб тым, што ён такі чалавек, што нікому ён не зайздросціць, што ніколі не трэба слухаць бабскіх плётак, гаварыў, стараючыся задушыць у сабе вострыя прыступы нездавалення, што Юлікава дачка, маладзейшая за яго дачку, так добра замуж ідзе. Алеся ваш маці сказала раз, нясмела паглядаючы на Алеся. Это такі праўда, што Барановічава Ганна замуж ідзе за таго самага каморніка. Алесь, стараючыся больш не гаварыць пра гэта, сціснуўшы губы і памаўчаўшы, адказаў: ну няхай ідзе. Каму якое дело? Маці ўздыхнула і сказала: загарадзі ты, сынок, у садзе каля вуліцы тую граду, пакуль зямля не замерзла, а то вясною таксама не прыбярэшся, як і цяпер, і таксама не будзе дзе расады пасеяць. Чаго вы, мама, злуеце? Я не злую. Не, злуеце. Калі бо ты гэтакі гаспадар. Які ж я гаспадар? Такі, што за ўсю вясну не прыбраўся нават плоту загарадзіць. Але ж вы нікога не наймалі плот гэты загараджваць? Не наймала. Але без свае расады была. Я вам достану чужое, але лепшае за гэтую вашу сваю. Табе нічога не трэба. Калі заводзіш гаспадарку, дык не гэтак трэба займацца ёю, трэба пільнавацца яе, а не прападаць вечна на гэтых сваіх ячэйках. Ну чаго вы ад мяне хочаце? Жаніся ты! Я не магу адна ў хаце, старая, не гады мне. Табе пра мацеру і галава не баліць. Чым я вас калі крыўдзіў? Яна яшчэ нешта пачала гаварыць, стараючыся давесці сваю праўду. Алесь моцна стукнуў дзвярыма і пайшоў з хаты. Хацеў пайсці да каго з суседзяў, але пабаяўся, каб не патрапіць на гаворку пра каморнікава вяселле з Барановічаваю Ганнаю. Пастаяў на вуліцы, пакурыў, падышоў да сельсавета. Там было цёмна і пуста. Нядобра было яму так аднаму. Зайсці да Волькі, падумаў ён. У яе гарэла святло. Пастукаў з вуліцы ў дзверы, адчыніла Волька, прыбраная, ружовенькая, у белай палатнянай блузцы з вышытым каўнерыкам і паяском. Заходзь, Алесь. На ложку сядзела незнаёмая дзяўчына, падобная трохі на Вольку, толькі белая, з сінімі вачыма. Будь знаёма, моя сестра прыехала пагасціць. Надоўга? На дзён 5. Алесь глянуў на дзяўчыну, чаму на такі малы час? Голас у яе быў прыемны, пявучы. Некалі зімою прыеду. Будзе тады павальнейшы час. От прыехала паглядзець, як яна тут жыве, даўно не бачыліся мы з ёю. Алесю яна спадабалася, прывабная, яна была слаўная, такою уяўлялася яму. Ён сеў, памаўчаў. Волька перакладвала ў куфэрку нейкую вялізну.
паглядала на яго з-пад лба. З таго вечара яны не бачыліся яшчэ. Ён адчуў, што нешта між імі існуе. І што трэба разбурыць некалькімі словамі. Так было нядобра. Ён паглядзеў на Вольчыну сястру. Слаўная якая, падумаў ён і сказаў: «Ну, я пойду. Посядзі, Алесь, другім разам зайду». Посядзеў бы? Пойду. Волька паглядзела на яго. Ад яе зірку яму зрабілася лепш, чым было дагэтуль. Але ён пайшоў, бо цяпер у прысутнасці сястры нельга было як-небудзь іначай пагаварыць з Волькаю. На дварэ пробаваў дзьмуць нясмелы вецер, Алесь зашпіліў каўнер. Вольчына сястра стаяла ў яго в вачах. І раптам вялікі сум па дзяўчыне агарнуў яго. Па дзяўчыне такой радаснай, жывой, якой уявілася Вольчына сястра. Калі яна паедзе? Завтра зайду, думаў ён. Куды цяпер пайсці? Ішоў цёмнаю вуліцаю, побач з цёмнымі абрысамі царквы ў Скварчэўскага свяціліся вокны. Хіба зайсці, падумаў. Пастаяў, рашыў вайсці. Скварчэўскі сядзеў за сталом, разварочваў запыленыя скруткі нот, сказаў весела, гледзячы на Алеся: «З гары дастаў, усё роўна, як на дарозе знайшоў. Ведаеце, што это за п'есы? От вам увертура з оперы «Кармен». Бачыце? Чулі калі? Я сам у палку на флейце граў, а самую оперу у Мінску у тэатры чуў. Я, ведаеце што? Скварчэўскі раптам усхваціўся, шмаргануў па твары рукамі, нервова прабегся па пакоі, стаў перад Алесем. Я вам зараз у 2 словах. Кінь гэтае вам, гавары ты. Ты? Ну, дык от. Яшчэ бліжэй падышоў, я дастаў рукапіс. Я заўсёды цікавіўся, у Мінску як быў. Знаёмы адзін музыкант перапісаў мне увертура да пастаноўкі дзяржаўным тэатрам п'есы. Вот забыў якога пісьменніка, чужаземнага нейкага. «Спадчына» завецца п'еса тая. Увертура, капэля і хор галасоў разам. Ведаеш? Ага! Мы класічныя рэчы будем тут граць, я кажу. Ведаеш ты, таварыш Алесь, я жыць цяпер пачаў. Раптам глянуў у кухню. Люба! Жонка глянула ў адчыненыя дзверы. Люба, ты нам з таварышам Алесем гарбаты. Зноў да Алеся. Першая задача — год з капэляю працырымоніцца. Год? Не менш, сапсаваць нешта ука, але каб правільна разумелі музыку. Ну, а пасля хор, гэтых самых, што са мной у царкве спявалі, я іх на іншыя рэйкі перавяду. Алесь маўчаў. Толькі я от усё збіраюся сказаць. Ну, гавары. Тут справа простая, праз які-небудзь год, ці можа хоць і больш, на курсы якія-небудзь трэба мне. Калі там тое ў мяне было, я адстаў ад сучаснае музычнае школы. Алесь сказаў: грошай няма. Што ты зробіш? Той як бы не заўважыў. Хоць гады праз 2.
тады пабачым. Трэба не іначай, бо я займаюся, вот і адчуваю, што маглі б тут увесь свет здзівіць. Чуў нашу апошнюю рэпетыцыю? Это ў сельсавеце? Не, тут, у мяне. Не чуў? Трэба было паслухаць, хлопцы здольныя, таленты. Я іх усіх на рэйкі паставіў. Цяпер простыя рэчы ідуць у нас простенькія. Пасля будзем на іншы маштаб пераходзіць. Алесь выпіў з ім гарбаты, памаўчаў, слухаў. Той усё гаварыў, развіваў планы, стараўся ўцягнуць у гаворку жонку. Адыходзячы, Алесь паглядзеў на твар гэтага аптыміста. Твар яго быў светлым, жыццярадасным. Трохі рассеяўшы ранейшыя нядобрыя настроі свае, Алесь выйшаў. Ціха было на вуліцах. Каля пажарнага склада гарэў ліхтар, варушыліся каля яго чорныя постаці, чуваць была гаворка. Недзе за некалькі вёрст быў пажар. Ружовы промень ледзьве трапятаўся на чорным небе. Алесь падышоў. Каля помпы стаялі ўчатырох. У помпу было ўпрэжана пара коней, у 3 бочкі было ўпрэжана па каню. Хлопцы, падперазаныя пажарнымі паясамі, спрачаліся. Ну, лезь на бочку. А ты? Чаму, канечне, я? Чаму ж ты не хочаш? Слухай, ты лезь на бочку. А ён? Што ён? Чаму ж гэта ён не хоча? Ён на помпу сядзе. Ах, які ён разумны. Няхай папрабуе на бочцы. Пастаялі, памаўчалі, зноў пачалі спрачацца. Закурылі. А водбліскі пажару пачалі меркнуць. Ну то поедем ці не? Ну а як жа? А можа, уже не варт? Як гэта не варт? Чаму это не варт, дурны? Дык жа патухла ўжо. Дзе яно к чорту патухла? Ну, поглядзіш. Непаваротлівая постаць узлезла на бочку, глянула паверх нізкіх стрэх і платоў. Ну, але, мусіць, тухне ўжо. Ну і чэрці, каб на вас халера. От заўсёды гэтак, а? Якія з вас пажарнікі? Абібокі, таўкачы. А ты? Чого ж гэта ты не хацеў на бочцы трасціся? Эйш ты, галава! А ты што? Глядзі на сябе! Ой, пажарнікі, каб на вас агні! Ну, але трасца вашай матары! Алесь адпачываў ад усяго. Дні былі хмурныя і мяккія, па высокім небе плылі абрыўкі хмар, і ўсё было прасторным на зямлі. Коні паволі ішлі мяккаю дарогаю, ідучы поплеч за лесем, Тамаш гаварыў. Нават Лявон гаварыў дома. Куды ты, бацька, поедешь? Я сам, кажа, наважу дров. А я думаю, няхай лепш малоціць. Это не то, что колодки якія. Галлё могу и я привязти. Ну, то як за лейняю будзе? От каб як на гэтай гары вазоў не паварочваць. А, там аж задыміў з вішнёвага папяросніка. Гаворка не клеілася. Моўчкі праехалі гору і рэчку. Добрый дзень, сказала дзяўчына, сыходзячы з дарогі на бакавую каляіну. Дзень добры, радасна адказаў Алесь і азірнуўся.
Дзяўчына ішла ўжо далей, ветер, трэплючы яе сіняе плацце, рабіў постаць яе рухаваю. Хутка яна схавалася за гарою, і Тамаш азірнуўся. Што гэта за яна? Знаёмая. Шчучаноў, але я недзе як бы бачыў яе. Чучаноўскага Змітра дачка. Ну што, Александру напалавіну поля рабіў. Я гляджу, што знаёмы твар нейкі. І зноў гаворка больш не клеілася, Алесь маўчаў і думаў пра спатканую кагадзе Змітровую маню, Шчучаноў. Хацелася вярнуцца назад і ісці з ёю. Чаму яна босая ходзіць, раптам сказаў Тамаш, а чаравікі ў руках нясе. Босай лягчэй? Не. А чаму? Каб чаравік у гразь не запэцкаць, а падыдзе пад мястэчка, сядзе абое чаравікі і пафарсіць па мястэчку у выглянцаваных чаравіках. Бо як жа іначай? Босай жа ужо холадна ў ногі. Алесь нічога не адказаў, і Тамаш зноў змоўк. Раптам Алесь ускінуў вочы ўгару, агледзеў усё, паглядзеў на Тамаша. Той на хаду роўна гойдаў плячыма і запытаў Алесь: вы, дзядзька, як, пра што вы цяпер думаеце? Цяпер? Ці заўсёды? Заўсёды найбольш. Што ты, браце, пытаеш? Хто ж яго скажа табе адразу? Жывучы, всякае думаецца. А ў маіх гадах... Тамаш раптам ажывіўся. А ў маіх гадах дык самому не разабраць, што во мне робіцца, бо ён яшчэ больш ажывіўся, бо гады сказаць праходзяць, прайшлі, можна сказаць, гады. Гадоў назад не вернеш. Скончана. Вядома, чалавек не рад гэтаму. Прайдзі ты свет, то гэта табе заўсёды было і будзе. На гэтым свет стаіць. Дык от усякае думаецца. Думаецца і аб гэтым. Здаецца, размахнуўся б на ўсе, як той казаў, застаўкі. А тут, а куды ты, а? Ведай сваё месца, от што. Перажылося ўсё, мінулася. Ты думаеш, я не чую, што доўга на свеце не пажыву? Ведаю, браце, што яшчэ якіх пара год, яшчэ пара, і ўсё яно ідзецца да... Ай, сам ведаеш да чаго. Каб мне гадоў з 10 ды вярнуць назад, ух, братка ж ты мой. Алесь маўчаў. Вот думаецца ўсё, пражыў век. Добра не бачыў. Па смалакурнях, па балотных равах, па панскіх маёнтках усю маладосць перажыў. Не агледзеўся, калі прайшло ўсё. А з жонкаю як жыў? Ты думаеш, добра жыў гэта я? Ай, як я жыў? Ні я ёй не люб, ні яна мне. А чаму? Бо галота страшная, бядота несусветная. Часам і кавалка хлеба ў хаце не было, нічога не было. Душу не было чым пражывіць, а калі і было чым, дык гора якое падкоціцца, што і кавалак той у рот не лезе.
кавалка хлеба ў душу не ўбіць. Ты думаеш, што? Ад гэтага ўсё гэта ясна, як божы дзень, вядома, што. Тут яно што важна? Што чалавек ад чалавека далёка. Ну, што чужым ён робіцца другому. Ну вот, хоць бы і ў мяне. Это пасля ўжо дзяцей пагадаваў, заработкі яны пайшлі былі, дык памацнеў трохі, а то часамі кашулі не было перамяніцца. Ты поверыш? Было тое, што вошы заядалі. Яна бывала наваліцца, што я жыць не ўмею, што я няўдалы. А я? Што ты ёй на гэта скажаш? І чым ты ёй давядзеш? Лаяцца? Пробаваў і гэта. Так яно вот і пражылося. Пасля, я ж кажу, дзеці павырасталі, пайшлі ў людзі. А як яны выросталі? Ці гэта гэтак трэба чалавеку выростаць? Нават і цяпер часам старэйшы возьме ды ўспамяне. Мы, кажа, пры табе ніколі добра не бачылі. Як бы гэта я тут вінаваты ў чым. Малодшы дык усё вучыцца хацеў, намагаўся аж страх. А тым часам, дзе той у мяне дастатак для гэтага? Мне яго і шкада было. І тады, і цяпер. Я дык усё адмоўчваўся перад ім. Раз толькі не вытрымаў, сказаў нешта груба, а ён мне ў адказ. Калі, кажа, на гэткае жыццё, дык на чорта ты мяне на свет пусціў. А ты ведаеш, што гэта значыць, калі дзіця папракае бацьку, што ён яго на свет пусціў? Ведаеш ты, што гэта? Дык от, я і дадумаўся. Трэба на свеце, каб было так, што каб дзіця дзякавала бацьку за тое, што з'явілася яно на свет. Гэтак ці не? Ну ты скажы, праўду я кажу? Ну, так яно, от усё. Вядома, што ўсё гэта чалавека вучыць, а сілы ў мяне было. Ой, чорт яго ведае. Я яе всю і вагнаў ва всякія там смалакурні, і куды ты сабе хочаш. І без толку ўсё. Што ж ты скажаш? І шкада ўсяго, самога сябе шкада, як падумаеш. Каб гэта я радзіўся пазней крыху. Што ж, немач мяне цяпер агортае ўжо. Гады, дуб, і той ломіцца, камень, і той крышыцца, а то чалавек дзіва вялікае. А гадоў не вернеш. Усё чалавек можа на свеце, а гадоў не вернеш. І роднага бацьку з маткаю за грошы не купіш. Там аж дыхнула Лесю ў твар дымам з вішнёвага свайго папяросніка, ішоў моўчкі, пахвостваючы на хаду пугаю па сухой метліцы на каляінах раз'езджанай дарогі. Памаўчаўшы зноў: ты, братце,
От хочацца сказаць, ды часамі адразу выказаць неяк не магу, от што. Алесь маўчаў. Тамаш папробаваў скрывіць твар нясмелаю нейкай усмешкаю. Жыві ты, браце, ды пладзі дзяцей. І яшчэ памаўчаўшы, іначай жыць яны будуць. Я гэта сам удзёў б сабе ў галаву і ўсім дзяўбу. Усюды гавару. І пачаў пра нешта думаць. Шырока ступаў новымі разношанымі ўжо ботамі, без перастанку курыў. Зноў цяпер от той на мяне воўкам глядзіць, а той чакае, што з гэтага ўсяго будзе. А я моцна і здорава ўздыхну, а я раблю. І шкадую, што гады прайшлі, што доўга не давядзецца ўжо на свеце пажыць. Алесь востра бліснуў вачыма. Невядома, што ты, браце, жартуеш? Хіба сябе дрэнна чуеце? Я ж казаў табе, немач мяне агортае. Падлячыцца? Што ты тут падлечышся? Прайду трохі, ногі млеюць. Як разварушацца пры рабоце, дык яшчэ нічога. А так, дык хоць і сядзі на адным месцы, як усё роўна ланцугом прыкованы. Не даюць веры, кажуць усё, што я здаровы, што я рухавы. А ўсярэдзіне ў мяне здароўя няма. Каму лепш ведаць, як не мне самому? А скажы ты, каму? Менш рабіць трэба. Ай, гэта вядома. Ну, ёсць жа, здаецца, ад каго. Да яно ёсць. Я ж ужо і гаспадар дома, ай, так сабе, прышы, як той казаў, кабыле хвост. Сын. Што? З сынам ладу няма? Не, што ты? Ну, а што? Запраўляй ён усім. Ну, а мне што? Няхай гаспадарыць. Я от памагаю адно, колькі магу. Зноў закурыў і ўсё схвостваў пугаю сухую мятліцу на каляінах. Алесь нічога не гаварыў, стукалі калёсы, трасліся вазы, хмары ўсё плылі па высокім небе. Гусціліся на даляглядах, сінелі і цямнелі над зямлёй. Гойдаліся вятры на дрэвах. Зямля маўчала, слухала ў чулай дрымоце і вострай чуласці. Поле пахло ветром, і шырынёю сваёю жадала сонца. Сінелі лясы ціха і нявінна. Так, як па-дзіцячаму, светяцца конскія вочы на палявых дарогах. Даўно ўжо абветралі дарогі. Пашарэла ралля і добра урунела жыта. Поле сумавала пад густымі вятрамі, пад радасным пахам ядлоўцу. І следу не засталося ад курлыкання жураўлёў, плаўнага руху гусей. Балоты жаўцелі ў хмурнасці сініх дзён, маўчалі і шырыліся асенняю воляй. Пахла зямля карою дрэваў, холодным карэннем мокрага зелля з рэкавых берагоў і з дна рэчак, чыстых і ціхіх, як
конскае вока. Яшчэ часамі пастушкі гналі авечкі ветравым полем і туманілі неба дымам сухога картапляніку. Пробавалі спяваць салдацкія песні, пасля маўчалі, аддаючыся задумёнасці сухой саломы і пажаўцелай травы. І якая ж трава маўчала на полі. І ў якіх жа туманах вырастала яна і сохла. Пыльнае сцябло было ў травы, абпыленае летняю гарачынёю, размахамі асенняй волі, веснавымі вятрамі, сонцам і нястрымнасцю дарог. Ляжалі дарогі, беглі ў свет, і гойдалася трава каля іх. У карэннях травы, у земляной прытульнасці летавалі мурашкі, поўзалі па траве і жылі. Вятры атрасалі іх з травы, дажджы палівалі траву, і лашчыла яе сонца. З'ядалі траву коні, і сіні куст вырастаў і купчасціўся зноў. На хмурных дарогах надоўга асталявалася восень. Жыла у неабходнасці свету і цешылася радасцю зямлі. Збіралася ўміраць восень, і ў павольным скананні яе хваляваліся буры, кіпелі імкненні, і ў пажоўклай траве была радасць гэтых і ўсякіх дзён. Жыла і кіпела у пахучай зямлі, у каменнях, у лісці. Асеннія туманы ўзнімаліся і асядалі. Разыходзіліся яны па зямлі, кроплямі вады сядаючы на дрэвы, на камень. Зыкі доўга гучэлі ў туманах, і ўсё чулае і радаснае, задумёнае і сумнае, жывое трымала ў сабе іх вясёлую сілу. Дні праходзілі, мерклі і нараджаліся. Які туман стаяў на дарозе. Перавесіўшыся на бок, каб не абмуляцца, паволі ехаў сабе конна Юрка. Толькі чуў, як пахне ядловец, і за 5 конскіх крокаў ад сябе нічога больш не бачыў у густых засцілах туману. Падсмокваў губамі на коня, паплёўваў паабапал яго шыі і ўсё пачынаў цягнуць бясконцую, як зямныя дарогі, песню. Эй ты, эй, эй ты, эй. І думаў, колькі гэта будзе ўжо, як мама памерла. Ці месяц, ці 1,5, ці, можа, і 2. Но пасля пачаў думаць пра коня. Глядзеў, як конь трос шчуплаю грываю, і шкадаваў яго. Пасля пачаў разважаць сам з сабою. Прышлы павінны быць добрымі. І калі па праўдзе гэта шавец праз 3 дні, як казаў кагадзе, пашые, то ў нядзелю можна будзе абуць іх. Толькі няхай уже тады сам тата ідзе па іх, бо на кані зноў ехаць, дык толькі абмуляюся, а на драбінах мусіць такі праўда, што не заедзеш. Хіба пацяплее на дварэ, тады босы пайду. А калі будзе гэтак холадна, дык як жа я зайду ў гэтых маміных чаравіках?
адно ногі паабрэзваю. Адно, каб як гэта дастаць, дзе, ну, трохі грошай на ваксу. А? Ну, дык вельмі б добра было, каб паваксаваць боты. Новыя яны і так добра, але як трохі паносяцца. Невядома, колькі гэта капеек вакса каштуе. І зноў засвістаў і заспяваў. Ой, у полі карчомка стаяла. На агародзе спаткаў яго рыжы сабака, ішоў збоку, падбягаў, падскакваў, стараючыся лізнуць яго ў твар. Твару дастаць не мог і аблізваў усё нагу. Пайшоў ты, ды не лежыся, ну пайшоў вон. Сабака на момант адбягаўся, выпярэджваў коня. Фью-ю-фью-ю, Натя-на. Хадзі сюды, куды ты? Фью-ю-фью-ю-фью-ю. Сабака варочаўся і бег насустрач. Каля школы таварышы не далі яму праехаць. Чаму ты сёння вучыцца не прыйшоў? Чаму урокі прапусціў? Дзе ты быў, Юрка? Чаму твой конь такі худы? Куды гэта ты ездзіў? Это твой сабака? І он толькі усміхаўся і ехаў далей. Юзік дагнаў яго і ішоў побліч. Дзе ты быў, Юрка? От Чучанох. Чаго? Ездзіў даведвацца, ці боты гатовы. Чаму ж вы у Чучаны аддавалі шыць? Там танней шыюць. А што, не гатовы? Не яшчэ. А калі будуць гатовы? К нядзелі. Слухай, колькі гэта каштуе вакса? Не ведаю, мусіць 10 копеек. Не, здаецца, 7. А, ну але мусіць 7. А на што табе? От як боты будуць. О, без ваксы нядобра. Ой, дурны ты. Дык ты можаш прасіць у Мікалая. Ён жа кожную нядзелю боты ваксуе. Дык ён дасць раз ці два, а пасля возьме ды не дасць. Найлепш сваю мець. А вы, як перад вялікаднем калолі япрука, дык шчацінне прадавалі ці не? Не, ляжыць у сенцах на бэльцы. Тата, як заколе цяпер зімою другога, дык тады разам прадасць. Дык ты возьмі трохі шчаціння, ды занясі на место прадаць. Вот табе і будзе на ваксу. А як тата огледзецца, ой, вельмі ён пазнае. Дык я так і зраблю хіба. Зрабі. А калі тата запытае, дзе я ўзяў грошай на ваксу, скажы, што знайшоў на месте 10 копеек. Не дасць веры. Дасць. А чаму ты так рана са школы ідзеш? Цяпер матэматыка засталася. Няхай яна згарыць, яна мне страшна. Я дома учора задач не рашыў. Дык уцякаеш. Няхай яно згарыць. Яшчэ настаўнік возьме ды пад дошку выкліча. Ну, тады хоць плач. А калі попытае заўтра, дзе ты са школы падзеўся быў сягоння? Скажу, што голова заболела. А ён возьме ды запытае у цябе сённяшніх задач, а ты тады і паскачаш перад ім. Не попытае. Ну, а калі попытае? Скажу, што вывучыў, але праз дзень забыўся. А калі попытае ў цябе, чаму ты сёння не быў? Скажу, што ботаў не было.
А як раней хадзіў? Раней цяплей было. Што ты будзеш цяпер рабіць? Нічога, а ты? І я нічога. Можа, пойдзем куды? Куды? Куды-небудзь? Ну, добра. Пад'ехалі пад хату. Абмуляўся трохі. Гэта і сабака за табою бегаў? Не, спаткаў на дарозе. От пообедаю і зайду по цябе. Добра? Добра. Адно будь дома. Буду. Удвух увялі яны коня ў хлеў, конь адразу пачаў церціся губамі і шыяю, аб жалоб пераступіў з нагі на нагу. Еш! Конь нічога не браў у рот. Ну чаму ты не ясі? Можа, ён піць хоча? Як ехаў, пробаваў паіць у рэчцы. Піў? Не, нават і губ не памачыў. Бачыш, які худы. Нейкі хворы ён. Думаеш, не? І стары? І стары. Дык што будзе? Нічога. Мусіць, здохне скора. Быў той дзень утрапёны нелюдскім. Цягнуўся той дзень доўга. Раней на дварэ падмарожвала, нават зусім было укавала ўсю гразь і ваду. Нават снегам было пацярусіла трохі зверху. А гэта зноў пусціла, зноў цёпла стала, мокра. У садах і агародах зелянілася сцябло пачарнелага на марозе зелля, барвенак на градах і пад дрэвамі ў садах весела распоўзаўся па зямлі. Плакалі стрэхі, моцна пахлі намоклыя непілованыя дровы. У двары ў разгароджаным агародзе пад ігрушаю мокла расцярушаная салома. І нудна было Юрку глядзець на яе. Горка было і крыўдна. Слёзы былі ўсе выплаканы, твар быў ад іх чорны закарэлы з чырванню пад вачыма. Нянавісць да бацькі душыла яго. Бо і гаворка тая з бацькам была ненавіднаю і агіднаю. Гавары, гэта ты ж чацінні корпаўся. Юрка маўчаў. Гавары, на што шчаціння браў? Чуючы такую жорсткасць бацькі, ён сказаў: не, гэта не я. А хто ж гэта тут мог лазіць? Я не ведаю, можа, ніхто. А дзе ж дзелася больш палавіны шчаціння? Не палавіна, а ўсяго трохі. І раптам, адумаўшыся, паправіўся: гэта вам здалося, шчацінне цэлае. Гавары, ей-богу ж не я. Прызнавайся, сукін сын. Бацька паволі ўзяў за вуха і пакруціў. Татачка, гэта не я. Брэшаш ты, каб я так жыў, што не, от я табе зараз пакажу. Тады ты пазнаеш, як красці, а пасля таіцца. Я не таюся, бо я не браў. А вот зараз паглядзімо. Трымаючы яго за вуха, бацька праваю рукою расперазаў падпружку, патрос ёю ў яго перад тварам з крыкам: зараз жа прызнавайся! Татачка, не я гэта. Калі прызнаешся, дык менш буду біць. Не я. Бацька павольна, не спяшаючыся, так, як абівае аб калодку сноп жыта, адвёў руку і свіснуў папругаю па целе. Скрозь палатняныя порткі папруга востра прыстала ніжэй спіны. Ай-яй-яй-яй, татачка!
Бацька трымаў за каўнеры, не пакідаў хвастаць, выгінаючыся ва ўсе бакі, каб як вылузацца або ўхіліцца ад рэменя, Юрка енчым: «Татачка, не буду ніколі больш!» Радасным голасам бацька зарог: «Ага!» прызнаўся сукін сын, як дапякло. «От я ж цябе зараз адвучу, як чапаць тое, што да цябе не належыць. Я цябе навучу, урвіцель паршывы, годзіна!» Юрка калаціўся, дрыжэў, выгінаўся. «Дзе шчэць падзеў?» «Прадаў». «За колькі прадаў?» «За 8 копеек. Гавары праўду, каб я так жыў, што за 8. Дзе грошы? Я сабе ваксы купіў». «Ваксы? Яшчэ ваксы захацеў?» «Няма, каб падзякаваў бацьку за новыя боты, дык яшчэ ваксы? Смурод жа ты паршывы! Татачка, я больш ніколі не буду, колькі буду жыць, ніколі не буду нават і ваксы купляць». «Жартуеш, гад!» Матвеевы вочы гарэлі раптоўнай звярэласцю, яму хацелася больш усё біць. Трымаючы ўсё за каўнер Юрку, ён раптам закрычаў: «Дзе гэта ты порткі падраў? Гавары!» Юрка дрыжаў і галасіў: «Гавары!» Зноў пачаў біць. «Ай-яй-яй, не буду больш, самі парваліся! Ай-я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 й!» І з немым крыкам рвануўся, стукнуўся галавою бацьку ў жывот, вырваўся і зразу кінуўся ўцякаць у агарод. Не бачыў ужо, дзе дзеўся бацька, не чуў нічога. Прабег цераз агарод, ускочыў цераз плот у суседні сад і, не могучы стрымаць моцнага плачу, выбег на вуліцу, прабег усю яе ўпоперак і выбег на паплавы у новых ботах, расшпіленым кажушку і без шапкі. Вецер асушыў на твары яго слёзы. Ён паволі ішоў парыжэлымі паплавамі, плюхаў ботамі па вадзе, моцна гаворачы: «Чорт яго бяры, з ботамі разам няхай пляжацца, няхай псуюцца, калі ён гэтакі разумны, падла гэтая старая, няўдалая, здохлая, трасцы і хваробы яму, будзе некалі ўміраць, папросіць, каб дараваў. Ніколі, ніколі не дарую. Ён у мяне здохне, як сабака, тады ўспомніць». Ён нарочна выбіраў, дзе больш вады, і з усіх сіл пляскаў ботамі. Адчуваў, як тонкі тавар прамок і халодзіць ногі. Так ішоў аж да самых далёкіх кустоў пад рэчкаю. Прыпыніўся на мокрым беразе, прайшоў трохі ўздоўж паўз рэчку. Вады на беразе не было, толькі макрэла з'едзеная і збітая жывёлаю трава. Пакінуў гаварыць, пайшоў назад, голасна і роўна плачучы. І патроху адчуў, якая гэта вялікая асалода для яго плакаць, якая вялікая асалода ў тым, што баліць іныя збітае бацькам цела. Асалода ад слёз і болю, бо быў слабым перад бацькам, бо не мог узяць над ім верх. Голасна всё плакаў. Пасля пачало шкада рабіцца новых спляжаных у вадзе ботаў. Падцягнуў вышэй халявы, пайшоў сушэйшым месцам.
І ўжо хацелася яму захварэць цяжка, мучыцца лежачы ў пасцелі. І каб гэтая хвароба была якраз ад таго, што бацька біў яго. От он будзе ляжаць хворы, пакутваць, а бацька будзе ведаць, што гэта ад яго збойства, і будзе ўсё старацца як-небудзь загладзіць сваю вінаватасць. Але ён хворы будзе адварочвацца ад яго. Ні аднага слова не скажа яму. Пасыходзяцца людзі, будуць глядзець на ўсё гэта. Бацька будзе стаяць перад судом усіх. Усе будуць гаварыць пра яго зверскі учынак. Недалёка было да вечара, калі ён з'явіўся каля сваёй хаты. Ціха прайшоў паўз весніцы, глянуў у двор. Пуста было і ціха. Тады ён стаў на прызбу і паглядзеў у акно. 3 сястрычкі яго гулялі ў хаце, качалі па зямлі 2 пераспелыя гарбузы. Большая трымала ў руках міску і нешта ела з яе вялікаю лыжкаю. Бацькі не было відаць. Ён ціха ўвайшоў у двор і пакінуў на ўсялякі выпадак адчыненымі весніцы. Пахла на дварэ карою і мокрым дрэвам. З двара глянуў яшчэ раз, у акно бацькі не было. Увайшоў у сенцы і быў насуплены, як вожак, адчыніў дзверы ў хату і запытаў: «Дзе бацька?» Большая сястрычка адказала: «Панёс Шчацінне на место прадаваць». «Ага». Выйшаў на двор, сеў на бервяне пад ігрушаю. Слухаў, як крычаць у агародзе вераб'і, як нудзіцца ў суседзяў цяля. Раптам пачуў, нехта застагнаў у хляве і нечым застукаў, тады кінуўся ў хлеў, заскрыпеў дзвярыма і убачыў, конь ляжаў на гнаі, вышчаранымі зубамі грыз ножку ад жолаба, стагнаў і качаўся. Пярэдняя нага была падкурчана, ён палез пад коня, памог яму выпрастаць нагу, аднак конь не ўстаў. Юрка закрычаў: «Конь дохне!» І выскачыў з хлява, угледзеў на вуліцы Юліка Барановича. «Дядзечка, наш конь дохне!» Баранович пайшоў за ім, увайшоў у хлеў, штурхануў каня ў жывот, зайшоў з другога боку, прысеў, упёрся ногою ў сцяну, плячом у коня каля спіны і папяўся. Конь страсянуў галавою і пачаў паднімацца. Паднімаючыся разам з ім, Юлік гукаў яшчэ, яшчэ, разам! І памогшы коню падняцца. Это ён, сынку, закаціўся быў. Калі б у вас тут, гной няроўна неяк, чаму ты гэтыя ямы, затохці ж гноем, а? Взяў бы сахорды, затахціў бы. Вучыся гаспадарыць, сынку. І выйшаў на двор. Заткнуў одну ноздру пальцам, чмыхануў другую і, абцёршы нос, пачаў глядзець на суседнюю страху. Перакрываць трэба, згніла. Перавёў вочы далей па страсе. А тут яшчэ гады 4 будзе трымаць. Бач, як лебяда і мох пачалі расці. Як паўростала. Это будзе трымацца. Юрка падаў голас. Тут улетку нават 3 калівы жыта расло. Баранович не звярнуў увагі на гэтую заўвагу малога.
Няўдала плюнуў, абцёр бараду рукавом, падаўся на вуліцу. У воротах заўважыў кучу вераб'ёў, крыклівых, рухавых, прыпыніўся, залажыў пальцы ў рукавы, пачаў глядзець на іх, павольна усміхаючыся. Бач, як жывецца. Недзе падлы схвацілі ў некага з карыта картоплі, дзяў, будзь ліха ім. Хватаюць аж душацца, ай, еш ты. І радасна расплыўся усмешкаю. А тоўсты які, а? Сыты, жыў, каб ты здох, а? Тупнуў хвораю нагою і гукнуў: фурр! Вераб'і раптам прапалі па той бок гумён, несучы на твары павольную усмешку, Барановіч паглыбаў вуліцаю, разважаючы сам з сабою. Каб яно, Бог даў, згарэла было. На зіму без шчыгла застаўся. Спаткаў кума Вашыновіча, кум запытаў: «Што ты гаворыш? Гавару, што не ўдалося нідзе шчыгла злавіць. Няхай бы спяваў, і каноплі ёсць, еў бы ды спяваў. Летась, дык аж 2 шчыглы зімавалі ў мяне. Спявалі ўсю зіму, аж разлягаліся. Бывала, чым-небудзь возьмеш ды пашаметчаш сухім зеллем або торбаю з аўсом. Ці жонка пачне пасцель перасцілаць ды сенніком зашаметчам. Дык яны, калі заціўкаюць, ой, ды калі заспяваюць, дык, здаецца, хата раскідаецца. А гэта неяк не злавіў. А цяпер позна ўжо. Ай, што ж, дзякуй Богу, зіма на носе. Зіма, адказаў кум. Дзе ты цяпер таго шчыгла зловіш? Чаму? Захацеўшы тымчасове можна. Дзе? У мяне за гумном лопуху, чорт ведае, колькі зазімавала. Дык як усмаліць холад, дык яны тымчасове паналятаюць, ваўчкі кляваць. Можна будзе тады упляніць спару якую. Барановіч зацікавіўся. Няўжо? Ой, дзівак ты! Так жа і летась гэтае самае было. Хлопцы лавілі. Бачыў ты. Кум змяніў гаворку. Ну, як Ганна, праўда гэта, што зараз развітаецца з табою? Яшчэ як мае быць невядома. Это як Бог дасць. А я чуў, што каморнік зараз з'явіцца па яе. Ліст, кажуць, нейкі быў ад яго, ці што? Ну, гавораць. Пісаў там нешта. То мусіць жа праўда? Праўда. Ну, дай Божа, час добры. Дай Божа. Няхай сабе жывуць здаровенькая, слаўная дзяўчына Ганна. Такая дзяўчыны адно пашукаць. Это дзяўчына. А так, яна удалая дзяўчына. Ды ён чалавек, можна сказаць, залаты. Ну, здаецца, ніштаваты. І самае важнае, што чыста жыць будуць. Это не то, што ў гаспадарцы гной разбіваць або ў зямлі корпацца. Лягчэйшы хлеб. Смачна тымчасове з'есць і чыста, можна сказаць, сходзіць. Ды будуць неяк жа жыць. Раптам Барановіч раззлаваўся. Я на цябе, браце, нічога не скажу. І нічога да цябе не маю. Але што гэта ў людзей за мода ўмешвацца ў чужыя справы? От кроку не ступіш, каб не было ўсім вядома, а?
Ну, якое каму дело, хто з кім жэніцца ці за каго замуж ідзе? Дык не, все перагавораць, усё перапытаюць, да ўсяго дакапаюцца. Няма, каб усякі глядзеў свайго, як той казаў. От бо народ, хоць ты яму кол на галаве чашы, ўсё роўна ты яго не перайначыш. Цёмны народ у нас. Кум згадзіўся. Это правильно. У нас тымчасове народ такі. Дзе што якое пачуюць, дык адразу все разам як загавораць, як паднімуць гаворку. Усіх па костачках разбяруць, усіх апалошчуць. З нашым народам кашы тымчасове не зварыш. Барановіч уз'еўся. Тымчасове. А сам ты які? А? Колькі ты плётак пусціў на маю Ганну? Хто ж гэта, як не ты? Усё б паспытваеш, ды усміхаешся ўвесь час хітра. Мусіць, думаючы, што гэта толькі каморніцкія жарты, а? Не, кумок. Моя дачка не то, што за каморніка. За каго хочаш можа пайсці. Я выхаваў яе як належыць. Я вучыў сваю дачку. Вашыновіч адказаў: ай-яй-яй, твоя дачка. Што ж ты там, ну, што ж там твоя дачка? А чые дык не дочкі? За губернатара, можа, сваю дачку выткнеш. Губернатары на тым свеце. То, можа, за глаўнакамандуючага, якога сваю дачку тымчасове усадзіш? Глядзі сябе і сваіх дачок. Я іх гляджу. Што мне тымчасове трэба? Дык чаго ж ты? А ты чаго? А прыкрыла мне ўся гэта музыка. Хто ж табе вінават? Каб хто яшчэ, а то яшчэ і ты ўсё на нейкія хітрыкі бярэш, усё распытваеш. Ну, на чорта табе гэта. Я ж па-сваяцку гэта, а табе халера цябе ведае, што табе здаецца. Нічога мне не здаецца, а я гавару так, як яно ёсць. І я гавару так, як яно тымчасове ёсць. Гаворыш ты! Пастаялі так адзін напроці аднаго, паглядзелі коса адзін аднаму ў твар і разышліся кожны ў свой бок. Назаўтра ж Сабастыяніха расказвала, што Вашыновіч вельмі заядла пасварыўся з Барановічавым, бо зайздросціць, што Барановічава дачка ідзе замуж за каморніка, а да яго дачкі ніхто нават і не сватаецца. І дадавала, што сварка пачалася за тое, што Барановіч нібыта хацеў прысвоіць Вашыновічавы дошкі, якія яны напалавіну рэзалі летась. А калі суседкі пачалі сумнявацца, што ні Барановіч, ні Вашыновіч ніякіх дошчак у гэтыя гады, здаецца, не пілавалі, Сабастыяніха стала даводзіць, што гэта такія людзі, што не толькі дошкі пілаваць, а яны табе што хочаш зробяць, і ніхто нічога і ведаць не будзе. Пасля гэтага суседкі і нават не суседкі падумалі. Наўрад ці гэта была праўда, што Вашыновіч з Барановічам сварыліся. Мусіць, гэта выдумала Сабастыяніха. Але, не гледзячы на такую думку, назаўтра яшчэ шпарчэй пайшла погаласка, што Вашыновіч з Барановічам біліся
за 2 старыя дошкі, якія некалі Вашыновіч пазычыў у Барановіча і не хацеў аддаваць назад, і больш усяго вінавацілі Барановіча, бо ён вельмі ж выявіў сваю нечалавечую зайздрасць. А Юрка ў той дзень доўга сядзеў на прызбе. Балюча і горна было яму. Пасля пайшоў ён у двор, стаяў пад ігрушаю і нудна глядзеў на расцярушаную пад ёю салому. І не заўважыў, як бацька падышоў з агарода. «Што, сукін сын, стаіш?» Юрка адскочыў да весніцы, глядзеў адтуль на бацьку. Бацька яшчэ мармытнуў нешта і пайшоў у сенцы. Юрка пайшоў да Юзіка ў двор, сеў на непілованым дзераве ў падпаветцы, сядзеў так і маўчаў. На змроку заўважыў яго там і падышоў да яго Юзік. «Чаго ты сядзіш тут?» «Так сабе». «Хадзі на вуліцу». «Не хачу». «Чаму?» «Так». Юзік падышоў бліжэй. «Чаму ў цябе твар заплаканы?» «Нічога». «Скажы, чаму?» «Тата біў». «За што?» «За ваксу». «А твой жа тата сягоння прадаў шчэць і прапіў». «Як ты ведаеш?» «На месте бачыў яго п'янага, бачыў, як ён і шчэць прадаваў. Хлусіш, ей-богу!» «Все бачылі». Юрка вылез з-пад паветкі, шмаргануў па твары рукавом, пайшоў на вуліцу. Юзік не пасмеў ісці за ім. Доўга стаяў Юрка на змрочнай вуліцы, глядзеў, як прабіваліся скрозь хмары ружовыя стужкі захаду і баяўся ісці ў хату. Ніхто і не спадзяваўся, што ўсё гэта будзе так урачыста і што столькі назбіраецца гасцей. Барановічиха пасля гаварыла. Здавалася, нікога не будзе. Ажно ж то сват, то брат. Таго пазваць трэба, а таго не пазваць не можна. Дык яно, дзякуй Богу, і назбіралася цэлае застолле. Былі ўсе сваякі. Быў і Вашыновіч з Вашыновічихаю. Запрашаючы яго, Барановіч гаварыў: «От тады, кумок, мы з табою посварыліся трохі, былі на вуліцы пад вечар, то ліха яго бяры, а? Жывучы, ўсё бывае». Вашыновіч адказаў: «Яно ж гэтак. Жывучы, ўсё бывае. Няхай нас, як той казаў, Бог крые навек тымчасове быць ворагамі. Ой, барані Божа! Ну я ж таксама такі чалавек. Дык от, падыдзі, кумок, з жонкаю». І Вашыновіч прыйшоў з жонкаю і з дачкою. Гасцей назбіралася поўна. Праўда, былі некаторыя нездаволены, што абыходзіцца ўсё не па-людску, без царкоўнага шлюбу, і што ўсё гэта нават і да вяселля не падобна, толькі ўсяго і будзе, што паабедаюць, і маладыя зараз жа паедуць. Але як выпілі, ўсё гэта пачало забывацца, засталіся, як вынік гэтага, гаворкі. Каб не пакрыўдзіць маладых, Вашыновіч не гаварыў выразна, што хацеў сказаць, а ўсё круціўся з гаворкаю вакол галоўнага. Даўней я памятаю, як Алеся ў бацька жаніўся, дык 3 дні гулялі. Дзень у маладое і 2 дні ў яго. Я сам
за шафера быў, вянец трымаў, а музыка 2 дні была. Скакалі да 7-га поту. Вышыновічха сказала: «Ат, што там скакалі? Калі Бог дасць усё добра, дык яно і так, някепска будзе». Вышыновіч глянуў на яе, міргнуў бок каморніка. Яна змоўкла. Вышыновіч падняў чарку. «Ну, то няхай Бог дасць маладым шчасце і долю, каб яны жылі шчаслівыя, у добрым здароўі, унукаў прыждалі». Госці адказалі: «Дай жа Божа». Выпілі. За другою чаркаю Вышыновіч сказаў: «А каб Юлік здароў, праўнукаў прычакаў». Выпілі. Барановічыха заўважыла: «Бог ведае, вельмі ж хваравекаваты ён зрабіўся. Рабіць ніяк не можа, а яшчэ нага гэта яго мучыць». Выпівалі, гаварылі. Маладыя павылазілі з-за стола, каморнік выйшаў у кухню закурыць, курылі ўдвух з Ганніным братам і гаварылі нешта. Ганна цішком гаварыла са сваёю таварышкаю, Вышыновічаваю дзяўчынаю. «Я ўжо хачу, каб хутчэй выехаць. Ты ведаеш, колькі я паплакала ад усялякіх гэтых гаворак, а то і цяпер усе вачыма колюць, глядзяць як на нейкае дзіва, а пасля ж таксама яшчэ пагавораць». Дзяўчына усміхнулася: «А колькі у нас у хаце гаворкі было пра гэта. Ты думаеш, я не ведаю? Прыязджай жа хаця сюды часта». «Буду прыязджаць». Узяліся за рукі, пайшлі спацыраваць па дварэ і па прыгуменні. Сонца хварэла блёклым святлом. Вышыновіч у кухні падышоў да каморніка. «От, вы тымчасове зноў у нас». Каморнік усміхнуўся: «Ненадоўга. Я ж ведаю, сягоння паедзеце». «Сягоння? Чаго вы так спяшаецеся? Пабылі б трохі, пагулялі, пагасцілі б у новых сваякоў. Я ж Ганне даводжуся дзядзькам, можна сказаць, на маіх вачах выгадавалася». Каморнік дастаў папіросы, Вышыновіч не сціхаў: «Дзіўна неяк, калі падумаеш». «Што?» «От усё неяк на свеце тымчасове робіцца». Каморнік глядзеў на яго. «От мералі вы ў нас зямлю, прыехалі, Бог вас ведае адкуль, ніхто вас не ведаў, і вы сказаць, тымчасове нікога не ведалі. А гэта ўсе вас уведалі, і вы усіх, а? Нават сваякамі парабіліся. Ганна з маёю дачкою таксама вельмі таварышкавалі заўсёды. Хаця ж прыязджайце ў наш бок часта. Можа, некалі зноў давядзецца мераць тут што. Дык мы ж ужо адразу да вас, як да свайго чалавека, наша дело тымчасове гаспадарскае, наша справа роўная, ціхая, вы тымчасове надоўга асталяваліся ў нашым горадзе. Не ведаю і сам добра. Ды яно, пэўна, служба, а служба не свой брат, хоць і добрая служба, ўсё ж не свой брат, справа казённая. Я сам служыў, сам ведаю. Дзе вы служылі? Служыў дзясяцкім, як у дварэ равы капалі, ды яшчэ і раней у салдатах служыў. Ён яшчэ закурыў і захацеў з каморнікам выпіць. Пайшлі да стола,
Вашыновічыха памагала гаспадыні падаваць гасцям гарбату, Ганна ўсё хадзіла з таварышкаю па прыгуменні, па мокрай траве, была рада, што прыйшла яна. Толькі і была яна адна тут з усіх таварышак. Усё знаёмае было вакол. І дзіўна было ёй, што зараз усё гэта яна пакіне, можа, нават ніколі не ўбачыць, а калі і будзе бачыць, дык рэдка, раз у год ці ў 2 гады. Хвалявалася радасцю чакання нечага невядомага, блізкага, якое шмат дакляравала, вабіла і афарбоўвала ўсё у ружовыя колеры. Разам з тым шкада было нават гэтай саломы, яшчэ учора дрэнна падгрэбенай ёю ж самою каля гумна. Шкада абмоклых дрэваў, гэтых поплавоў і агародаў, пратаптаных сцежак цераз поплавы да рэчкі, пасеянага з братам не вельмі даўно жыта, кульгавага і нездаровага бацькі, клапатлівай мацеры. О, тут яна стаяла тады, калі апошні раз прыходзіў Алесь. Калі яна была заплакала і пабегла ў двор, раптам ёй страшна сумна і нядобра зрабілася. «Чаго ты такая стала?» — запытала таварышка, трымаючы яе за руку. «Не ведаю і сама. Калі вачэй у цябе чырвона неяк стала». Ганна абняла яе за шыю і заплакала. «Чаго ты?» «Нічога. Вядома, пакідаеш усё». Таварышка пацалавала яе. «Дзякуй, сястрыца», і мацней абняла яе рукамі. «Ты адна блізкая мне з таварышак». Абняўшыся, пахадзілі яны яшчэ, госці пачыналі разыходзіцца, Вашыновіч і Вашыновічыха пайшлі, дзяўчына засталася. Кончыўся дзень. Брат рыхтаваўся ехаць, аглядаў воз, высцілаў саломаю. Як усе пайшлі, у сенцах заплакала маці. Пацалавала Ганну, каморніка пацалаваць не адважылася, сказала, глытаючы слёзы: «Жывіце добра». Падышоў бацька. «А як жа, хаця там з кватэраю? Прыедзеце, калі паглядзіце». Маці выцірала рогам хусткі слёзы, Барановіч адставіў нагу, доўга глядзеў на маладых. Раптам твар яго зморшчыўся, барада ад'ехала ўніз, ціха чмыхнуў і не стрымаўся. Падышоў, абняў іх абодвух, пацалаваў Ганну ў твар, зяця ў губы. «Хаця ж на старых не забывайте. Я не магушчы стары, і нага ў мяне баліць. Жывіце добра». Зяць паціснуў яму руку. Ганна пацалавала ў нябрыты, жорсткі яго твар. Выехалі перад самым змрокам. Трымаючыся за воз, бацька правёў да канца вуліцы. Папробаваў рукою, ці добра прывязаны ззаду ўкручаныя ў дзяругу падушкі, і пайшоў паволі дадому.
Ганна ўзяла пад руку Андрэя, прыціснулася да яго. Брат сядзеў перадку, паволі памахваў лейцамі. Ехалі хутка, чарнела мяккая дарога, пахло поле жытняю рунню, весялілася поле вечэрнім змрокам, узнімаліся ў поле дзівосныя сцены далёкіх лясоў. Маўчала каля дарогі сухое зелле. У вільгаці зелянілася трава. Бялела наперадзе жвірыстая дарога. Восень. Восень.